Включаю, проверяю. Тест. Спадзяюся, гук йо. Павінна быць ужо. Добрый вечар. Мы... Сёння будзе хутчэй за ўсё апошні дзень гульні на PlayStation, але ёсць адна гульня, якую я жадаю вам паказаць. Камп'ютар ужо прыехаў, але ж запусціць яго магчымасці ўсё яшчэ не было, я толькі літаральна яго... Ну, яно яшчэ запакаваны стаіць. Так вось, гульня, якую я сёння жадаў вам паказаць, гэта Moonlighter. Вы даволі лёгка маглі яе прапусціць, бо гэта невялічкая інды-гульня, у якой вельмі цудоўны цикл гульнявы. Вельмі рэкамендую. Я яе ўжо праходзіў даўно, але буду шчаслівы яшчэ раз яе трошкі пагуляцца, да і вам паказаць. У чым галоўны сэнс гульні? Гэта адначасова даследаванне падзямелляў і сімулятар крамы фэнтэзійнай. Цыкл гульні такі. Вы прыходзіце ў падзямелле, здабываеце там розныя рэчы, забіраеце іх у сваім інвентары, прыносіце іх назад у сваю краму і гэта вы робіце ўсё ўначы. А днём вы займаецеся тым, што прадаеце гэтыя прадметы. Цэны вы выставляеце самастойна, кошты на гэтыя прадметы, і там ужо як трапіць па тыпу. Хтосьці будзе набываць, хтосьці не будзе. Як задаволіць кліентаў, як здабыць пабольш у забегі ў вашым уначы, каб было што прадаць на дзень. У выніку вы па колу бегаеце. Вітаю, Nine Ravens. Ну, як ёсць, сталкера няма ў мяне, і камп'ютар вось толькі прыехаў, так што нават і блізка не было магчымасці да сталкера рыхтавацца. І тым больш, мне падаецца, будзе дастаткова людзей, якія самі жадаюць яго пастрыміць, таму я просто, думаю, я магу штосьці альтэрнатыўнае пакуль гуляць, і я думаю, сталкера я пакуль адкладу на больш позні перыяд. Так, у мяне ёсць захаванне ўжо, але давайте мы пачнем новую гульню. New Game Plus. Цікава, я думаў, што ў мяне будзе адчынена New Game Plus, але можа гэта было на іншым аккаунце. Ну, добра. Складаная. Рэкамендуемая. Ну, добра. Реклама? У мяне? Я буду маляваць для нуля гледачоў, упэўнены, што ўсе будуць глядзець прыгоду ў зоне. Ну, залежыць ад таго, хто будзе, бо я не ўпэўнены, хто будзе сёння стрыміць сталкера, пакуль ніхто не гаварыў пра гэта. Можа, я памыляюся, можа, я прапусціў. Вітаю, доктар Грун. Дайце-ка, мне падаецца, у мяне не з той прылады ідзе гук. Дайце-ка мне момант. Запіс. Зараз мікрафон. Ага, усё. Гук не адтуль. Мне падаецца, яшчэ учора тады была такая ж праблема. У мяне насамрэч не той мікрафон выкарыстоўваўся. Вось, такое магчыма было. Я толькі зараз гэта зразумеў. Гук стаў лепей. Так, ён павінен быць з нармальнага мікрафона, бо ўсе астатнія прылады вельмі было вельмі жудасна, але ўчора не заўважыў праблемы і павінна быць усё ў парадку зараз. Так, добра. Там апісвалася ўвогуле гісторыя. Давайте я вам трошкі ўвяду, раскажу, што тут нам жа паступова будуць расказваць. Мы гуляем за персонажа, я не памятаю дакладна яго імя, я зараз прапусціў, можа, яго ўжо называлі. Ён спускаецца ў падзямелле, ён вярнуўся ў свой горад і спрабуе, зараз трошкі туторыял будзе. На што націснуць? Пакуль не навучылі нас перакульвацца, так? Вось ёсць перакульванне. Мы будзем даследаваць падзямелле. Гэта адна палова гульні. Другая палова гульні у тым, каб мы кіравалі сваёй крамай. Кожны забег мы павінны сабраць як мага больш прадметаў і як мага больш вартых прадметаў, не проста абы што. Наш інвентар — гэта наш самы цікавы геймплей у гэтай гульні. Так, нас пакуль не навучылі нічому больш. Ось, перакульванне. Чаму я атакаваць не магу? Мне ўсё яшчэ не даюць гэта рабіць.
Ну, это могу перкулить скрозь ворога, дякую вялікі. А калі туторыял скончыцца? О, з'явілася. Усё. У нас ёсць толькі мятла, гэта адзіная наша зброя. Ау. З ворагаў выпала трошкі нейкага чагосьці. Блин, мне яшчэ не паказваюць, як можна гэтым карыстацца. А, халера. Так, добра, давайте ідзем далей. Ау, болюча. Давайте поп'ем трошки нашага зелля. Ну. Вельмі незручная зброя. Я могу просто удары её наносіць? Выглядае, што не? А, ёсць, не, я не на ту кнопку націскаў. Усё, знайшоў. Куфары. А у іх ляжыць трость, это трошки усялякага. Мы зараз забіраем усё, бо месца ёсць. Забіраем гэта ўсё. Ты таксама ідзеш да мяне. Зараз я вам... Ну, а чаму я куфр не магу адчыніць? О, не куфр, свой гэты заплечнік. Не збіраюцца мяне навучыць гэтаму. А, ну вось тут мяне і заб'юць. Таму што, хутчэй за ўсё, так, ворагі занадта складаненькія. Каб мятлой іх забіваць усіх. Выпусціце мяне адсюль. Справа ў тым, што пераадолець мы, хутчэй за ўсё, зараз не атрымаецца там са шчытамі яшчэ. Давай дадзім нас забіць. Частка прадметаў, з тых, якіх мы сабралі, будзе падарожнічаць нават з намі, калі мы нават памерлі. У наступныя разы мы будзем спрабаваць вярнуцца як мага прынесці як мага больш. Бо наша сквапнасць гэта галоўны вораг у гэтай гульні. Я нагадваю, што наша мэта сабраць як мага больш прынесці дадому. Зараз нам усё будуць расказваць, і якая гісторыя горада і ўсяго гэта па крыху, але я вам магу адразу коротка распавесці, бо тут такая, скажем так, па-за межамі гэтага горада амаль ніяк сусвет не прапісаны, ён даволі лор тут простенькі, але лор гэтага месца. Няхай ён расказвае пра падзямеллі. Вось. У іх розная канструкцыя, яны вельмі складаныя і ёсць розных тыпаў яшчэ яны. Калісьці ў гэтым горадзе было шмат падарожнікаў, якія спускаліся ў гэтыя падзямеллі і шукалі апошняй нашай сям'і, каму дастанецца гэтая крама Moonlighter. Так, зараз ён нам дасць прадметик. Дзякую яму вялікі, даў зброю і меч, а то мы мятлой прыйшліся тут змагацца. У горадзе каля горада знаходзіцца падзямеллі, 5 падзямелляў, 5 узроўняў. І доўгі час, я не памятаю, вось гэты момант дакладна не памятаю, мне падаецца, усе 4 былі адчынены, але ніхто не мог ніяк адчыніць 5-ю дзверь. З пэўным часам пачалі зачыняцца гэтыя дзверы. Колькасць людзей, тых, хто спускаліся ў падзямеллі, пачала памяншацца, бо рызыка была высокая, а верагоднасць таго, што ты знойдзеш нешта унікальнае, зніжалася з часам. Вы яшчэ пампуеце, а некаторыя ўжо гуляюць. Ты пра сталкера? У мяне нават камп'ютара зараз няма, каб запусціць яго, так што... Вось. Нам дадуць... Зараз мне цікава дадуць магчымасць гэтую. Так, мне дадуць магчымасць ужо гандляваць адразу. Глядзіце, у нас ёсць прадметікі. Пакуль туторыял мне не даюць магчымасць самому размесціць. Добра. Прадметы, якія мы здабылі ў нашых паходах, можна выставіць сабе на вітрыну і прадаваць. Гэта другая палова гэтай гульні. Зянон. Так. Стары Зянон у нас наш дзед знаёмы. Ён дапамагае нам усталяваць зноў сваю краму. Давайте запусцім людзей. Трэба адчыніць. У нас ёсць пакупнікі. Ацэніць зараз, ці падабаецца яму. Кошт 100. Яму спадабаўся кошт гэтага прадмета, за 100 ён згодны яго набыць. Прадаем яму. Ён быў задаволены. Зараз нам пакажуць, што будзе, калі занадта высокая цана на прадмет.
нешта занадта і пайшоў ён адсюль. Вось. Гэта базавая, калі ўжо можна будзе галасаваць за арыгану, можна будзе галасаваць заўтра. Хутчэй за ўсё заўтра, бо камп'ютар ужо прыехаў, але я яго яшчэ нават не распакаваў. Гэта займе пэўны час, бо я яшчэ яго жадаю пераправерыць і падключыць. Ёсць верагоднасць, што праблема не сышла, і вось гэта за гэта больш за ўсё бянтэжуся. Вось. Так што галасаванне ўключу заўтра, калі я вернуся калі камп'ютар ужо будзе працаваць. Буду займацца гэтым сёння пасля стрыма. Вось, нарэшце нас спусцілі у наш жа гэты. Вось наша кніга. Так, гэта давайте. Можна я калі ласка туторыял? Просто туторыял мяне вельмі абмяжоўвае ў магчымасцях таго, што я магу націскаць. Давайте зменім цэну. Мне не дадуць нават цэну зменіць. Добра, наступіла ноч. Нас навучылі толькі самым базовым момантам. Так, сам горад. Ці варта мне нешта тут рабіць, альбо мне адразу ў падзямелле трэба ісці? Так, нічога не адчынена ў горадзе, добра. Ноччу ўсё ж такі. Добра. І вось у нас асноўны цыкл. Мы ідзем, мы паляпшаем краму, мы паляпшаем зброю, абіраем зброю увогуле, якім тыпам, і прасоўваемся пакрыху па розным узроўням падзямелля. Зараз даступны толькі адзін. Зараз у цемры трошкі дрэнна бачна, але вось бачна кожная дзвер. Злева толькі адна даступная, астатнія зачыненыя. Ёсць велізарная дзвер вось тут, якая ніколі не адчынялася. Шмат падарожнікаў знікла ў гэтых пячорах і ніколі не вярнулася. Уся яны адрозніваюцца па ворагам, па стылю, па складанасці. Так. Падзямелле само па сабе генеруецца кожны раз рандомна, то бок мы атрымліваем розную мапу. У нас зараз два шляхі, уверх і ўправа. Вось. Пакуль так справа нічога няма. Ідзем уверх. Мэта унесці як мага больш. Так? А чаму я не магу адчыніць зараз свой? Вось туторыял на нейкія вельмі дзіўныя рэчы мяне абмяжоўвае. Напрыклад, я не магу зараз зазірнуць, што ў мяне ў маіх кішэньках зараз. Падавалось бы, простая рэч. Так. Ау. Давайте поп'ем трошки зелля. Добра, сабралі розных прадметаў. Вось там ёсць. Зараз-то я магу зазірнуць? Не, гуня не дае. Улева і уверх можна. Оп. Трошки прадметаў. Карані нейкія. І вось нататка. Для чалавека, які, магчыма, значна больш удачлівы, чым я, у мяне засталося не шмат часу. Я атрымаў траўму ад дзіўнай істоты у гэтым пакою. Мой амулет. Так, пендант. Не амулет, неяк трошкі па-іншаму. Не без розніцы. Магічная рэч, якая дазваляе вяртацца назад. Быў разбіты ад гэтага. Але правер яго. Мне падаецца, у мяне мой стан лепей, чым у яго. Ён злавіў мяне, калі я назіраў за ім, калі ён знаходзіўся каля пакою ахоўніка. І у яго ўпала некалькі прадметаў, калі ён збягаў. Адзін з іх гэта мапа, дыяграма. Што бы гэта не было, ці меў я рацыю. Яны называлі мяне вар'ятам. Гаварылі, што стары вар'яцкі піт даўно згубіў свае гузікі ў галаве. Але я меў рацыю. Кожны ахоўнік гэтага падзямелля павінен мець нейкага віда выгляда ключ. Усе яны звязаны з гэтай гіганцкай двер'ю, якая знаходзіцца звонку падзямелляў. 5-я дзверь Рынокі. На жаль,
Мне не атрымаецца пабачыць, як гэту дзверь адчыняць. Для таго, хто бы не знайшоў мяне, я ўбачаюся за пах. Але дыяграма павінна быць дзесьці тут паблізу. Калі ласка, адчыніце 5-ю дзверь Рэнокі. Гэты падзямеллі гэта не тое, чым яны падаюцца. Сапраўды яны насамрэч не тое, чым падаюцца, але гэта спойлеры. Так, вось тут можна прачытаць. Биг Босс мяне заб'е. Я павінен быў усіх іх выпусціць. А зараз мне патрэбна гнацца за гэтай дзіўнай істотай, якая скрала мае рэчы. А вялікі босс будзе вельмі нездаволены з маленькім мною. Вось прыкладна расклад па падзямеллях. 4 падзямелля і 5-я дзвер. Так, рэчы мы сабралі. Нам зараз гаворыць, што літаральна давай вяртайся, хлопча. Не магу я, на жаль, паглядзець, што ў мяне ў кішэньках. Навучанне пакуль да гэтага не дайшло. Мы выкарыстаем наш амулет і вернемся дадому. Во, зараз злева напісана. Можна пабачыць нашу зброю. У нас ёсць усё яшчэ гэтая мятла і наш меч са шчытом. Плюс яшчэ ёсць радок рэчаў, якія апрануты на нас. Не ў кішэнях знаходзяцца, а не на нас, а як гэта... Карцей на чалавеке. 5 прадметаў, які дакладна вернуцца з намі, нават калі мы памрэм. Усё астатняе знікне, калі мы памрэм, нас выкіне з падзямелля, але мы выратуемся. Але, на жаль, згубім усё, што знаходзіцца ў нашым заплечніку. Так што гэта большая частка такого, што мы можам унесці. Мы можам самі перасоўваць, калі мне дадуць доступ да кішэнек маіх. Я змагу самастойна перасоўваць прадметы і абіраць, якія я жадаю ўзяць, якія не жадаю ўзяць. Вітаю, Аргана. Сёння мы хто? Мы кіраўнік фэнтэзійнай крамы. Мы будзем прадаваць рэчы, якія мы знайшлі ў падзямеллі. Я пропускаю усе дыялогі, таму што яны ў асноўным уводзяць нас у трошкі лор і гісторыю горада і у асноўным несуць такую інфарматыўную мэту. Не раскрываюць персанажаў ніяк, а я вам магу і так распавесці гісторыю гульні. Ну і механікі асноўныя. Трэба пабудаваць нешта. Горад у заняпадзе. Нагадваю, раней у гэтым горадзе быў вялікі гандаль тымі прадметамі і артэфактамі, якія былі знойдзены ў падзямеллі. Але з-за таго, што ўсё пакраху прыходзіла да заняпаду і закрываліся падзямеллі, у выніку не засталося амаль не засталося чым гандляваць, і горад прыйшоў у заняпад. Тым больш, што людзі ўсё менш і менш жадалі рызыкаваць сваім жыццём, каб спускацца туды, бо шмат хто не вярнуўся. І трэба забіць боса падатка збіральніка? Амаль. Тут даволі цікавая канцоўка у сваім сэнсе, але гуляць я рэкамендую за самого геймплейнага цыкла. Зараз нас... Куды нам укласці грошы? Мне падаецца, нам сказалі дакладна, нам патрэбна... ні на што ў нас тут не хапае. А краму я магу палепшыць? Паляпшэнне для крамы. Пашырэнне? Не, ўсё занадта дарагое. Не, мы гэта не пацягнем нічога. Давайте тады в нашу краму вернемся. Паспім да раніцы. Як таго туторыял патрабуе. Пачакайце-ка, што тут? Вось мапу, якую мы знайшлі. Куфары пакуль кранаць не будзем. Спім. Прачнуліся з раніцы. І трэба падрыхтавацца, каб прыняць кліентаў. Па кліентам. Нам трэба выкласці, у нас, на жаль, вітрына пакуль што вельмі маленькая. Выкладзем, што ёсць. Мы не ведаем цаны нічаго. Вось гэты момант мне вельмі падабаецца ў гульне. Мы не ведаем, што колькі каштуе. Бачыце, вось тут ёсць у нас дзённічак. Гэта падзямелле гоблінаў, големаў. Мы не ведаем кошт, у нас ёсць некалькі рэчаў, мы не ведаем іх кошты. Нам трэба здагадацца, чаго яны каштуюць. Паспрабаваць папрадаваць іх за розныя цэны. У нас ёсць трошкі для арыентавання значэнні, то бок зараз, бачыце, в самым нізе пад ліанай лазою гэтай стаіць значэнне 2 монеткі. Гэта значыць, што хутчэй за ўсё яно пачынаецца ад 2
і наступная ідзе мяжа 275. То бок мы ведаем, што гэтыя прадметы, вось усе, якія будуць трапіць у гэты спіс, яны будуць ад 2 до 275. Так, давайте пачнем прадаваць самае таннае. Мы літаральна за гэтай лозы іх больш за ўсё, давайте іх прададзім. Так, я жадаю ўсё, я магу ўсё взять. Так. Пакладзем вось сюды на вятрыну і выставім ёй кошт. Так, кошт я вызначаю вось так. Я пастаўлю, хутчэй за ўсё, рэальна проста 2, там вось там самая мінімальная цана. Мне падаецца, яна будзе самая адэкватная, бо гэта самы танны прадмет. На усялякі выпадак паспрабую гэтую жалазу прадаць за 3 манеткі. І будзе ў нас вось гэта. Добра. Зараз паспрабую прадаць тое, што дорага. Там 275, па-мойму, каштавала вось гэтая штука. Хутчэй за ўсё дзесьці каля таго. Выставляем цану 200... Ну, давайте 300... Вось адсюль пойдем. 270 пастаўлю. 280. Спадзяюся, што прададзім. Мы пасачым зараз за кліентамі, чым яны зацікавяцца, чым не. Можна адчыняць краму, і падчас таго, як будзе працаваць крам, мы будзем пакрыху дадаваць прадметы на вітрыну. Мы яшчэ паспеем астатняе прадаць. Галоўнае паспець за дзень. Вітаю ў нашай краме. Заходзьце, заходзьце. У акенка паглядзіце, але ўсё ж такі, вы можете пайсці набыць што-небудзь? Я не настаиваю, але... бачце, прабачце, там прадмет, які трэба будзе прадаць. Так, мы гэта прадалі і гэта прадалі. А той за 3 таксама прадалі. Добра, дайце-ка я вось гэтага цану змяню. Я памятаю, што яна за 100 прадалася. Я зніжу трошкі кошт да 130. Вось, мне чарга цэлая з'явілася. Калі ласка, заходзьце яшчэ. Давайте выставім яшчэ прадметаў. Вось гэтае ядро. Дзе яно знаходзіцца? Вось яно, големскае ядро. І оно даволі высока. Мне падаецца, за 100 мы можем, у прынцыпе, яго дзесьці 150. Давайте 150 яму паставім, гэтаму ядру. Так, вось гэта жалезная штука таксама. Яе паставім, падумаем яшчэ. Я сказаў 130, прыкладна, так? Угу, выставім. А яна вышэй ці ніжэй па цане? Трошкі ніжэй. Можа, дзесьці за 100? Паглядзім, як пойдзе. Трэба... Прадаем астатняе. У нас тут галінкі ёсць. Галінак хутчэй за ўсё да халеры. Яны тут яшчэ ніжэй па цане. Шмат яны не каштуюць. Але я не ведаю колькі, так ладно. Давайте ім вы паставім цану па 10 кожнай. За штуку. Добра. Спадзяемся, яшчэ прыйдуць кліенты. Угу, вітаем у краме. Праходзьце, праходзьце. Набудь. Не падабаецца, так? Занадта высокая. Давайте зменім адразу цану у жалезкі гэтай. Тады яна будзе, давайте, няхай можа за 70. Можа так падыдзе. І гэта таксама высокая. 130 занадта. Добра, давайте знізім да 90. Новыя кліенты, можа, 70 усё яшчэ шмат. Добра. Зніжаем яшчэ кошт. Вы што такія, сквапныя? Гэта жалезны стрыжань з самога падзямелля. Вы нічога не разумееце. Скнарнікі, вось згодныя. Маглі б ужо і набыць. О, на гэтую пагадзіліся, на ядро голема. А галінкі занадта дарагія атрымаліся. Давайте галінкам гэтым кошт знізім. Чаму? Яны па 10 ідуць. Давайте до 5 знізім. Мне падаецца, падыдзе ім. І раз уж такое месца тут вызвалілася, давайте яшчэ вось гэтага. У нас і так ёсць. Давайте яго ў слот просто дададзем вось сюды. Няхай 3 прадасца. Ты, што ты такое? Нейкі каменьчык. Каменьчык зусім танны. Хоча за ўсё за 3 яго прададзім. Па кошце зусім танненькі будзе. Пазбавімся ад яго. Усё яшчэ? Гэта жалезны стрыжань самога падзямелля. За 50? Ну, давайте вам за 30.
ніжэй прадаваць не буду. Маё апошняе слово. Я жыццём сваім рызыкаваў, там хадзіў, мятлою сваей адбіваўся ад ворагаў. О, занадта танна я прадаў, там каменчык гэты. Каменчык можна было бы і даражэй забіць яму цану. Добра, давайте выставім яшчэ, што ў нас ёсць. Белый каменчык. Белый каменчик довольно шмат. Ему можно поставить в 250, и он там довольно высокого позиции. 250 поставлю. И тут галинки. У нас галинки добро продались, мне подается. Давайте перепроверим цену галинок. Мы продали за... 5 прикладно самый подходящий кошт для их, так что так и покинем. Оп, продалося. Каменчик прийшов. Завітуйте яшчэ. Что, у сэнсе дорого занадто. Тут есть такая справа, что цены змяняются с часом. Ну, як бы яны зафіксаваныя плюс-мінус, але ёсць такой момант, што некаторыя прадметы, калі вы іх шмат прадаеце, яны не вельмі патрэбны становяцца. А некаторыя прадметы наадварот, калі іх доўга не прадаваць, яны становяцца даражэй, іх можна прадаць за большы кошт, нягледзячы на тое, што базавы ў іх даволі нізкі. Я так разумею, што гэта зламаны меч нейкі, так? Зламаны меч, хутчэй за ўсё, добра не будзе прадавацца. Белы камень добра прадаўся за 250, таму зламаны меч хутчэй за ўсё пойдзе за 210. Давайте так вот спрабуем. Во, бачыце, чалавек быў незадаволены цаной, але ўсё роўна набыў. Мне гэта падабаецца. Гэта каменчыкі нешта... Крысталізаваная энергія, гэта не проста каменчык. Я неяк непаважліва да яе. Зламаны меч. Прадаўся дрэнна. Не жадаюць яго набываць. Давайте 190 тады. Занадта высокая цана. Давайте яшчэ тую галінку. У нас іх 5. Амаль ноч зараз яны возьмуць паглядзець на цены і сыдуць просто ад нас. Оп, продалося. Ну, по самый вечер продажы пайшлі. Стонкс просто фэнтэзійны. Усё яшчэ шмат. У сэнсе, я ўжо зніжаю як магу. Ад сэрца адрываю. Так, 180 будет за меч зламаны. Ну і калі ўжо такая справа пайшла, мы можам усе астатнія прадметы выставіць на вітрыну таксама. Нават калі не паспее прадасца сёння, мы хаця б паставім іх, паспеем паставіць іх. Трэба ацаніць прыкладна, наколькі яны будуць. Гэтыя у краме не хапае каточка. Вось не памятаю, ці будзе жывёлка нейкая ў краме, вось гэта я ўжо падзабыўся. Так, крысталізаваная энергія за 100 прадалася. І 120 было ўжо занадта. Таму, хутчэй за ўсё, гэта будзе прадавацца 10 на 110. Не вельмі будзе адрознівацца. Давайте 110 падвысім цану. Так, лінзы. Яны, хутчэй за ўсё, будуць яшчэ ніжэй, то бок яны будуць за 90 10 прадавацца. І вось гэтае невядомае, што гэта? Желе. За 5. Пачакайце-ка. Вось яго лепей не прадаваць. Яго лепей не прадаваць, і яно мне спатрэбіцца. Не-не-не, гэта не для продажу. Я яго пакладу потым сабе ў куфар. У сэнсе мечы ўсё яшчэ дорога. 180, хлопча. Гэта ж самая цана. Давайте, пакуль яны там заняты, я пакладу сабе ў куфар вось гэта. Гэта спатрэбіцца, каб рабіць прадметы. Матэрыял будзе для нас карысным. Оп, продалося. Усё яшчэ... цана не спадабалася, але ўсё ж такі набыў. Цудоўна, мы ўсё прадалі. Мы зарабілі амаль 3000 грошыкаў сёння. Мы можам, у прынцыпе, на сёння закрывацца, бо прадаць нам няма чаго.
Закрываемся. Калі ласка, усе на выхад. Добра. Самая папулярнасць прадметаў двух упала, бо іх некаторыя, як я ўжо гаварыў, ёсць механіка таго, што патрэбы ў некаторых прадметах могуць падвышацца, ў некаторых могуць падаць. І мы ўплываем на гэтую сістэму. То бок, калі мы прадаем шмат нейкага прадмета, то яго цана падае. Калі яго недахоп ёсць, то неабходнасць ім вырастае. Так, давайте-ка выйдзем на вуліцу. Бо у нас наступае ноч, вечар, і мы займаемся тым, што здабываем сабе яшчэ прадметаў на наступны дзень. Нас ёсць куды ўкласці нашы грошыкі ўжо. Гэта адчыніць 2 крамы. Калі ласка, адчыніце яе. Сюды прыедзе каваль і алхімік. Так, каваль ужо прыехаў. І вось. Драўляны капялюш, так называецца у яе крама. Добра. Пакуль іншых варыянтаў у нас няма. Гэта нашы першыя самыя гандляры ў гэтым горадзе. Мы пакрыху будзем сваёй актыўнасцю мы будзем вяртаць жыццё да гэтага горада. Або з-за таго, што ён в асноўным закінуты тут і не тое, каб ідзе актыўна жыццё. Вось. Канкрэтна каваль можа рабіць для нас зброю і браню. Браню розных тыпаў. І тут, што цікава, яшчэ сістэма зброі такая, што ёсць розныя тыпы. Напрыклад, вось усе тыпы зброі, які ёсць. Мячы і шчыты, вялікія мячы, дзіды, пальчаткі баявыя і лукі. Ну і плюс браня. Кожную зброю, якую мы зробім розных тыпаў, яна ўсё ёсць розных тыпаў, па тыпу яно далей пашыраецца яшчэ. Вось. Іх трэба будзе перакоўваць, то бок нам будзе патрэбна больш нізкага ўзроўня, каб зрабіць больш якаснай, і яны будуць ісці ў невялічкія дрэвы паляпшэнняў. Пакуль у нас ёсць толькі шчыты і мячы, і гэтым будзем карыстацца. Перакаваць у нас не атрымаецца, бо прадметаў няма. Прадметы таксама здабываюцца ў падзямеллі. Усё ў падзямеллі здабываецца. У нас зараз на выбар, чым ён лепей, нейкі эфект ёсць. А можна прыглядзецца, што там за эфект такі. Розныя эфекты ёсць. Трохі слабей, але з дадатковымі эфектамі зброя. Добра. Цікава, я нешта не памятаю, ці займаўся я гэтым ці не. Нічога з гэтага я зрабіць не магу, таму што прадметаў няма. Але давайте пакуль пакіну як ёсць. У мяне ёсць меч і шчыт, і гэта будзе наша асноўная зброя. Для вось гэтай брані мне спатрэбіцца прадметы. Я давайте пажаданае дадам. Так. Бандана, шлем жалезны, стальны шлем, броня рознага тыпу, абутак рознага тыпу. Пакуль з ткані у нас нават прадметы такія не ўпадалі. Давайте стальны абяру, у пажаданае дадам. Мы гэтыя прадметы потым... Бандана не жалезная. Бандана з ткані. Стальны шлем таксама дадам. І... Ну, з гэтых прадметаў нам таксама нічога не падала. Пакуль пакіну адзначу сабе, што я жадаю гэта. Памятаеце, я там сабраў трошкі чырвоненькага такога. У куфар сабе кінуў. Давайте возьму з сабой, бо, можа быць, з гэтага мне наробяць зелляў для лячэння. Я не памятаю, колькі іх дакладна патрэбна, але зараз і вызначым. Так, мне, калі ласка, зелля. Зелля можна альбо просто набыць, але яно будзе шмат грошай каштаваць, альбо зрабіць. І мне патрэбна... У мяне ёсць 6 такіх, я магу паспытаць, каб яна зрабіла у нас з 6 іх 6 зелляў.
Угу. Добра. Будзе запас зелляў. З сабою мы можам унесці толькі адно ў падзямелле. Зараз гэта наша магчымасць адзіная. Але потым будзе паляпшацца гэта. Альбо не, я зараз памыляюся. Я магу іх укласці? Не, не магу укласці. Мне падаецца, колькі ўнясу, столькі ўнясу. Альбо памыляюся? Я магу іх укласці сабе ў слот у гэты? Ага, зразумеў. Добра, 5 паклалі, і потым яшчэ з кішэнькі можам дастаць. Добра, адпраўляемся зараз у падзямелле зноў. Пусціце мяне ўнутр. Паспрабуем здабыць як мага больш. Гульня чароўная ў сваім сэнсе, што ў цябе ёсць такі... О, панабегла. Ай. Чароўная музыка, яна такая лёгкая, фантазійная, і пры гэтым ёсць цудоўны геймплейнае кола, вось гэта цыкл, у якім ты знаходзішся. Блин, нехалер мне накідалі. У якім ты заўсёды знаходзішся, спрабуй здабыць сабе як мага больш прадметаў і потым як мага лепей іх прадаць. З-за таго, што... Ё-моё, вы маленькія там яшчэ засталіся. Адчапіся. З-за таго, што вы заўсёды знаходзіцеся ў гэтым цыкле, і гэта прадметы не якія вам дасталіся проста па тыпу упалі, дропнулі з чагосьці. Вы літаральна ідзеце за гэтымі прадметамі, вы сачыце, каб у вас было дастаткова ўсяго, і вы снараджаеце сябе на наступны дзень, то вы вельмі, скажем так, укладваецеся ў тое, што будзе адбывацца па тыпу падзямелля. Зараз мяне накідваюць. Няблага так. Там яшчэ... Я ўжо вельмі шмат здароўя страціў. Я зараз спецыяльна яго збоку атакую. Оп, прадметы і куфар яшчэ. Ёсць такая цікавая справа, што некаторыя з прадметаў трошкі маюць праклёны на сябе. І праклёны гэтыя не зусім звычайныя, як звычайна ў гульнях. Ніякіх вам знічак, так, абыдуцца. Напрыклад, гэтыя прадметы, два, якія знаходзяцца, я павінна іх размясціць па баках свайго заплечніка. У розных прадметаў будуць розныя праклёны. Яны будуць пераўтвараць прадметы, якія ў суседніх клетках. Яны будуць ламаць прадметы ў суседніх клетках. Таму геймплей раптоўна вось з вашым інвентаром, ён пераўтвараецца ў цікавы геймплей. Вам цікава размясціць прадметы, як мага больш унесці. Ваша свая асабістая сквапнасць, яна на гэта вельмі ўплывае. Так. Ідзем, давайте ўлева. Наша мэта, нагадаю, не ў тым, каб усіх перамагчы, не быць самым героем, а здабыць проста з іх як мага больш. Дайце мне тое, што ў вас ёсць. Аддавайце. Ау. О, дзве жалезныя гэтыя, два жалезных стрыжня. Угу. Ён адзін, гэта добра. Давайте я зараз, пакуль ён там стаіць... я не магу карыстацца, пакуль я ў бойцы. Шкада. Ау. Добра, стрыжань і яшчэ крышталік нейкі. Добра, у нас мы можам зараз зелле яшчэ пакласці сабе ў слот. Будуць тут ляжаць. Месца ў нас яшчэ да халеры. Мы можам лёгка перамясціцца ў горад, калі мы пажадаем. Зелле ёсць, так што давайте пакуль паходзім яшчэ. А стрыжань таксама голема? Не, жалезны стрыжань. Стрыжань жалеза. Магчыма, ён пахне бэзам, але я гэта не правяраў. Ай, чапіся. З жалезнага голему не ўпэўнены, з чаго зробленыя гэтыя големы. Хутчэй за ўсё каменныя яны па выгляду свайму. Я бы так блізка да іх не падыходзіў, каб вызначыць.
Эй, прадмет зачапіў. Усё. Яшчэ жалезныя стрыжні і яшчэ камянёў. Так. У нас засталося 2 зелля апошніх. Ці варта рызыкаваць? Можа, варта просто вярнуцца. О, пачакайце, там прадмет? Я не заўважыў. Мапа у нас ёсць? Ёсць. Нешта мне падказвае, што трэба ісці адсюль. Мы набраліся трошкі. Памерці зараз вельмі не хацелася б. 2 зелля, 2 зелля, 2 зелля. Колькі яны нам здароўя даюць кожнае? Не магу сказаць. Просто калі лёгкі пакой далей будзе, то не праблема, але калі складаны, то мы можам ад'ехаць. Давайте не будзем рызыкаваць, вернемся назад дадому. На жаль, наш гэты амулет магічны, ён выкарыстоўвае золата, каб вярнуцца да горада. То бок просто так вяртацца, калі вы не атрымалі дастаткова грошай, гэта такое сабе атрымліваецца. Трэба разлічваць, што па грошыках. Усё аб тым, як па грошыках сабе з чаго атрымаць. І ў выніку вы атрымліваецеся вось у гэтым цыкле. Вы спрабуеце зрабіць як мага больш зарабіць у падзямеллі, каб зарабіць больш грошыкаў у краме потым, каб потым было прасцей яшчэ рабіць гэтыя жа падзямеллі і яшчэ больш зарабляць грошыкаў. Усё даволі проста. Так, мы вярнуліся ў горад. Давайте выстаўляць прадметы. Трэба, у нас ёсць яшчэ новых прадметаў. Вось гэта мы просто адкладзем. Мячы мы ўжо вызначылі прыкладна, колькі яны каштуюць, і прадаліся яны няблага, наколькі памятаю. Меч каштуе... Дрэнна прадаюцца за 170. Увогуле не прадаецца за 180. Давайте яму трошкі цану знізім да 160, і яно павінна прадасца просто цудоўна. Гэты каменьчык прадаўся... Не прадавалі мы яшчэ яго, і мне падаецца, он для чагосьці нам патрэбны. У нас нават адзначана яшчэ прадметаў. Давайте пакуль не пачынаць на краму. Я пагляджу, што нам патрэбна у нашага каваля. А то зараз прададзім тое, што патрэбна. Магу я гэта зрабіць зараз? Амаль нам трошкі не хапае. Нам патрэбны будуць стрыжні, нам патрэбны будуць гэтыя камяні. Тут таксама пайдуць стрыжні. На гэта у нас таксама няма прадметаў. Давайте я пакіну як ёсць пакуль. Я адзначу ўсё, што мяне цікавіць, усе прадметы. Я жадаю паспрабаваць. Лук вельмі зручная як дадатковая зброя. Нават базавы. І зараз што ў нас патрабуецца? Насамрэч шмат чаго патрабуецца адкласці проста ў наш куфар. Адкладзем на потым, каб не прадаць іх выпадкова. Так, гэта ўправы. Цудоўна. А астатняе мы прадаем. На продаж пойдзе. Ты. Мы не ведаем, колькі яно каштуе, але яно знаходзіцца паміж жалезным стрыжнем, які за 30 амаль не прадаўся, і паміж галінкай, якая 5 каштуе. Каранём нават, не галінкай. Ну, тады ён дзесьці прыкладна на 10-15 пацягне, правильно? Хутчэй за ўсё дзесьці каля таго. Возьмем гэтую цану. Ты у нас крысталізаваная энергія. Насамрэч не той, каб шмат мы можам прадаць. Яна за 100 прадалася ў апошні раз, і гэта была добрая цана для яе. Кавалчак тканіны. З яе можна было бы сабе браню зрабіць, але яна неблага каштуе. Давайте пакуль яе прададзім. За 10-250 яна даволі высокі коштуе. Астатняе пакуль не змяшчаецца, таму як ёсць, адчыняем краму. Слухайце, у нас нам прадаць-то амаль няма чаго. Я зараз разумею, што нейкі кароткі дзень у нас будзе гандля. Праходзьце. Мы сёння адчынены вельмі ненадоўга. Лімітаваныя зніжкі. Тканіна добра прадалася за 500 адразу. Па 250 за кавалачак.
Мы атрымалі шмат прадметаў, якія спатрэбяцца нам потом для каваля. Таму, атрымліваецца, мы не прадалі вельмі вялікую частку таго, што ў нас было. Але ж насамрэч гэта было ўсяго 3 прадмета. Так, гэта прадаліся. Гэты крышталік. Узмацняючы крышталь, які каштуе... Мне падаецца, ён таксама для крафта спатрэбіцца. Давайте яго не будем прадаваць. Я яго забяру сабе. Швабра-дзіда? Так. На жаль, яна не вельмі карысная. Ось, я яе просто потом у куфар, можа, пакладу. Так, прадалося. Пакуль кліентаў у нас вельмі такія простыя кліенты, глыбей у гульню, я зараз зачыняю крам, бо ўжо ўсё прадаў на сёння. Ёсць такая справа, што ёсць асабістыя людзі, альбо вельмі жадаючыя нешта набыць, такія па тыпу, я гатовы кідацца, я багаты кліент, я буду кідацца грошамі ў вас. А ёсць яшчэ, напрыклад, злыдзеі. Злыдні, так, дзе набыць непростых. Яны самі прыйдуць. Вось, у нас могуць красці рэчы, разумееце? Нам могуць прыйсці, хтосьці красці, нам трэба будзе іх нападаць на іх, каб яны не збеглі нашымі прадметамі нашай крамы. Пакуль у нас такіх няма, мы займаемся выключна базовымі рэчамі, нас гульня пакраху вучыць, што ў яе ёсць. Так, я жадаю вялікі меч і паспрабаваць лук зрабіць. На лук мне хапае нейкага... Трэба завесці вялікага каточка, каб крадуноў еў. Запужваць усіх. Вось. У горадзе былі персанажы, якія адпраўляліся ў гэтыя пячоры і так і не вярнуліся. Мы пакарху іх будзем знаходзіць. Людзі ўспрымаюць гэта як проста, невялічкае падзямелле, так неяк магічнае. Але насамрэч яно не зусім тое, чым падаецца. У падзямелля ёсць, скажам так, свая ўнутранае жыццё сваё ёсць. Ёсць свая іерархія і свае адносіны. Яно не вельмі глыбокае, то бок, гэта ўжо больш, чым можна было бы чакаць ад такой гульні. Але яно ёсць і дадае яшчэ момант таямніцы ў гульню. Вельмі цікава. Это кладоўка іншай крамы? Не, на жаль, не. Гісторыя даволі адначасова і простая, і складаней, чым падаецца. Так, усё перамяшчаю сабе. Мне адзін з гэтых прадметаў патрэбны для крафта. Это цудоўна. Я зараз, можа, сабе нешта зраблю з таго, што жадаў. Я сабраў там тут няма прадметаў, усё добра. Зноў жа крышталік гэта невядома. Ён хутчэй за ўсё пойдзе на паляпшэнне нейкія. Так, зноў жа лагер нейкага чалавека, які блукаў тут. Ёсць нататкі нейкія яго? Вось, ёсць. Так. Сёння я адзначаю свой першы дзень, калі я трапіў у гэтыя таямнічыя падзямеллі. Яны былі знойдзены не так далёка ад Рынокі. Невялічкая і вельмі прыгожая вёска, толькі недалёка на поўнач ад кратера. Яны даволі дзіўныя. Неважна, якая колькасць падарожнікаў можа зайсці ў падзямелле ў адзіны момант, але ніхто не будзе падарожнічаць з кім-небудзь яшчэ адначасова. Гэтыя падзямеллі выглядаюць так, што яны будуюцца навокал таго, хто ўваходзіць у іх. Унікальны лабірынт для кожнага чалавека, ніколі не аднолькавы. І вы можете спытаць тады, калі зараз ніхто не знаходзіцца ў падзямеллі, ці існуе яно ў гэты момант? А зараз тыя... Але гэта ўсё яшчэ... Так... Гэта галоўнае пытанне. Няўжо мой персанаж камп'ютарнай гульні? Не, пакуль рана да гэтага. Так.
Шмат хто зараз напаўняе гэтыя падзямеллі, каб знайсці розныя скарбы. Поўнасцю не паважаючы унутраную небяспечнасць ад варожых істот унутры. Толькі дзеля невялічкай колькасці золата для вядомасці сваёй. Але не я. Не. Для мяне гэта ўсё круціцца навокал пытанняў. Адкуль з'явіліся гэтыя падзямеллі? Чаму яны заўсёды змяняюцца? І чаму яны запоўнены гэтымі невядомымі скарбамі? Я тут не для таго, каб чаму, не для таго, каб што, а я тут для таго, чаму, як і чаму. Вось да такіх пытанняў ён сюды прыйшоў. І гэта, мне падаецца, ёсць гэты вар'ят Піт, які спачатку проста прыйшоў як даследавальнік падзямелляў, а потым яго проста за вар'ята пачалі лічыць, таму што яго розныя тэорыі наконт падзямелля пачалі з'яўляцца. Бо ён знайшоў некаторую, скажем так, сістэму ў падзямеллях. Усе гэтыя прадметы забіраем сабе. Як мага больш трэба сабраць. Не, прадметы не падайце, вы мне ўсе спадрабіцеся. Мы можам ісці ў 3 напрамках, пойдзем з правага напрамку адразу. Ау. Стралёў у нас. Нешта новенькае. Вы хто такія? Сфера вады. Добра, не бачу такога пакуль. Гэта тупік. Ідзем назад тады. Бачыце, там нешта ўнізе захаціць? Гэта значыць, у гульне ёсць такі момант нечаканы. Мы можам скокнуць уніз. І ўнізе штосьці будзе. Куфар, які ўжо адчынены. Няўжо тут нічога няма? Не ўсе месцы, дзе можна ўпасць, небяспечныя. Выпадкова можна знайсці месца, дзе можна спусціцца і нешта карыснае знайсці. Угу. Можам адпачыць і трошкі вярнуць сабе здароўе. Пачытаем. Чаму нашыя інструменты працягваюць знікаць? У пакоях шмат драгацэнных камянёў, якія пакінуты некранутымі. Але пакоі і куфары... Але пакоі і куфары, у якіх знаходзяцца нашы самыя базавыя інструменты, працягваюць знікаць. Нагадвае герой Бастіёна, вельмі нагадвае, згодна. Ау, адчапіся. Ну, пролезь, калі ласка. Цікава, тут будзе спуск уніз, альбо не? Давайте скокнем. Не будет тут. Небяспечна. Мы можем пайсці да босса, альбо загарнуць і просто пайсці дадому. Вось такі у нас выбор зараз. У нас ёсць... Ага, у нас... Я не падрыхтаваў шкляначкі са здароўем. Угу. Нам трэба вяртацца. У нас літаральна здароўя няма. Мы занадта рызыкуем. Дадому тады. А чаму тут пытальнічак у гэтым пакоі? Я не разумею.
У гэтым пакоі адзначана на мапе як з пытальным знакам. Але я не разумею, што такога асабістага ў ім. Ну добра, давайте вернемся тады дадому. Прададзім тое, што ёсць. У нас амаль поўны заплечнік, насамрэч. Большая частка. У нас ёсць трошкі грошай. Мне цікава для паляпшэння нашай крамы, што нам патрэбна колькі. Для горада пакуль яшчэ шмат, 5500 патрэбна бліжэйшага, 70 000 шмат. Для крамы пашырыць саму краму 8000, распродаж зрабіць спецыяльную скрыню для распродажаў 2000. Так. Ёсць яшчэ можна прапанаваць, нам будуць трошкі гэтых самых пакідаць, як яны, типс. Грошыкаў, карацей, дадатковых нам будуць пакідаць на гарбатку нам. Зручны ложак. Мы атрымліваем дадатковае здароўе. І яшчэ куфар. Ну гэта ўсё пакуль на потым. Ці магу я палепшыць? Вось, у мяне можна сабе шлем зрабіць. Не, гэта пачакай, так. Ложак, гэта важна. У нас няма золата на гэта. А дзе золата паказваецца, якое патрэбна? 4000! Вы чмурэлі. 4000 на гэта. Добра, а зброю калі? Гэта таксама 4000. Ну, давайте паглядзім, як дзень сёння пройдзе. Можа, удала прададзім усё. Ну, мы літаральна нам, каб на базовую зброю накапіць, нам патрэбна укласціся нармальна так па грошыках. Давайте вось гэтых, нам патрэбна там 6 стрыжаняў, калі памятаю правильно. Пачакайце-ка, у мяне тут прыйшла Фрэя, кампанію составить. Яна разбіраецца ў коштах у краме, мне патрэбна яе рэкамендацыі, а тым, якія кошты ўстаўляць. Пакуль нічога карыснага я не пачуў. Для тых, хто не ведае, Фрэя гэта моя котка. Вельмі цікавыя рэкамендацыі, нічога карыснага, мур-мур-мур толькі. Зараз. Не, ці змагу я кантраляваць? Магу кантраляваць, так, атрымалася. Давайте пакладзем 2 стака вось гэтых камянёў і стрыжняў. Вось так. Гэта і прададзім. То бок усё, што зараз у нас будзе ў нашым інвентары, яно будзе нам карысна. Гэта можна закінуць у куфар. Гэта таксама ў куфар адпраўляецца. І стак яшчэ вось гэтага адпраўляецца ў куфар. Усё астатняе, ўсё, што ў нас ёсць, зараз мы прадаем. Ці добра прадаліся гэтыя лінзы шкляныя? Так, добра прадаліся. Гэта можна будзе пакінуць як цану. Вось гэтая водная сфера, мы не ведаем, мы ўпершыню сабе такую атрымалі, яна даражэй за жалезны стрыжань, які каштуе 20-30 10 так, і менш за жалезнае ядро, не жалезнае ядро голема, якое каштуе 90. Ну, то бок 10 каля 60, можа, 70. Давайте за 70 паспрабуем прадаць. Так, далей. Я думаю, стрыжень можна спакойна
перадаць. І вось гэтай камяні. А потым ужо будзем вырашаць, што яшчэ дапрададзім. Адчыняем нашу краму. Не зашмат стрыжняў на рынку? Не-не-не, гэта першыя стрыжні, якія я прадаю. А не, дагэтуль прадаваў ужо. Вось, просто зараз яны мне патрэбны для крафта, таму большую частку я ў сябе ў куфры буду трымаць. З патрэбы ў стрыжнях падаюць на рынку, зашмат ужо іх становіцца, ўсё ж такі прыйдзецца, вось толькі што стала. Таму мы, хутчэй за ўсё, у наступны раз будзем падзніжаць ім кошт. Эй, занадта тана прадаў. Блін, трэба будзе змяніць ім кошты. Мы зарабілі, у нас зараз 3320. Ёсць яшчэ што выкласці? Так, ёсць. Тканіна. І за 250 яна файна прадалася. Ты за 110 таксама файна прадаешся. Вось вас я, по-мойму... яшчэ не ведаю, колькі яны каштуюць. Арыентавацца будзем прыкладна на 120. Мне падаецца, за гэты кошт яна павінна прадацца. Яшчэ адзін слот застаўся. Так, кошты падыдуць. Заходзьце. Паглядзіце, што ў нас ёсць. У нас ёсць трошкі новых прадметаў. Рознага смецця з падзямелля. Вы такога яшчэ не бачылі. Унікальнае смецце з цудоўнага падзямелля. Я бы так сваю краму назваў. А чаму? У сэнсе танна. Я же прадаў за нармальны кошт. Дзіўна. Добра. Усе можете ісці на выхад, усё. На сёння крама зачыняецца на сёння, хопіць. Так, давайте пойдзем. У нас зараз 4000 йо. Мы можам пайсці набыць сабе адзін прадмет, альбо паляпшэнне для крамы зрабіць. Я бы пакуль прадметаў сабе набыў. Ну, по типу, альбо лук мы можем... не можем мы сабе зрабіць лука, бо у нас каранёў няма. Але вось броню можам, і я бы яе і набыў. Трошки больш здароўя будзе. Жалезны шлем у нас з'явіўся. Давайте яго і апранем. На галаву сабе. Цікава, колькі гэта дзіда швабра дзіда каштуе. Але я не буду яе прадаваць, няхай ляжыць. Яна мне ад дзеда засталася. Пакладзем яе сюды. Няхай ляжыць. Пойдзем зробім сабе зелляў яшчэ. Для лепшага варыянта пакуль няма у нас. Чаму ты... зразумеў. Для лепшага варыянта у нас не хапае яшчэ аднаго інгрэдыента, таму робім з таго, што ёсць. Чаму я не магу рабіць шмат? Чаму толькі адзін? У нас грошай няма. Упс. Я ж усе грошы зараз скінуў сабе на тое, каб шлем зрабіць. Віншую. Блин, Люсівель, не памятаю, адкуль цытата. Нагадай, калі ласка. Гэта каджыты, так? Каджыты са Скайрыму. Можна накласці заклён на нашу дзіда-швабру, швабра-дзіду. Яна будзе хутчэй, але я не буду. Зразумеў, вось. Давайте на шлем гэта дададзім.
Патрабуе 2000. Ага, усе такія сквапныя, блин, усім грошы патрэбна. Усё дзеля грошай, а? Ну і мы таксама дзеля грошай. Так, пачакайце-ка тады. Давайте я прадметы гэтыя закіну просто сабе. Я магу хутенька апранаць іх. Добра. Меркантыльныя, так. Кашмары якія. Так, давайте складзем тады гэта, бо калі мы памрэм, то я бы не жадаў нічога згубіць з гэтага. Ідзем у падзямелле, зараз трэба зарабіць трошкі больш грошай. На жаль, зелля ў нас не так шмат будзе, таму эканомім. Затое шлем ёсць прыгожы. У нас шлях адразу ва ўсе 3 бакі. Не, там уніз нешта упала. І я бачыў, што тут зіхацела трошкі. Ой, блин, я выкарыстаў зеле, а сваё адзінае зеле я зараз выкарыстаў. Як же складана быць мною, а? Ну добра, мы без запасаў аніякіх ідзем. Усё па плану. Праверяў на усялякі выпадак, што там дакладна нічога няма. Які ў нас быў план? Зарабіць як мага больш грошай. Стрыжні сферы, добра. Яшчэ каменьчык нейкі. Яшчэ больш стрыжняў сферу. Ні халеры ў гэтым пакоі няма. Ау! Настраляў нам. Няблага з яго так упало, добра. Так, і у нас засталося яшчэ 2 шляхі, якія праверыць. Працягваем. Так, нешта зелёненькае, новенькае. О, галінкі. Карані. Яны нам патрэбны. Ау, па галаве нам. Ну, ну, не ў той бок б'еш. Не ў той бок ваюеш. Добра, гэтыя рэчы забіраем. У нас ёсць. Яны нам спатрэбяцца, але мне падаецца, усяго хапае. Добра, будзем прадаваць тады. Здароўя засталося ўсяго нічога. Ау! Слухайце, не давайте мы усыдзем. Я падчас бойкі не магу. Я думаю, што магу, але не магу. Усё. Паляцелі дадому. Частка прадметаў у нас захоўваецца, тая, што была ў нас у верхнім радку. Гэта тое, што было літаральна ў нашага персанажа. Тое, што было ў кішэньках, яно знікае у нашым заплечніку. Так. Вось гэты радок у нас застаўся. Штосьці ёсць, каб прадаць, это ўжо няблага. Але самыя дарагія прадметы, у ідэале, каб аптымальна свой забег рабіць, як толькі мы пачысцілі пакой, мы бярем самыя такія каштоўныя прадметы, кладзем у верхні гэты радок і уносім іх з сабою, бо ўсё астатняе, ну і халера з ім. Можна, вядома, прапусціць зараз дзень гандлю, але ж гэта рабіць мы не будзем. Так, адкладзем сабе вось гэтае джеллі, бо з яго мы будзем рабіць сабе зеллі.
Гэта мы таксама адкладзем. І атрымліваецца, у нас усяго 3 прадметы, якія мы можам прадаць. Ну, хоць штосьці. Швабрадзіда? Не, яе прадаваць не будзем. Яна ў нас ад дзеда. Яна вельмі каштоўная. Так, меч. Зламаны, на жаль. Бэзам не пахне, правяраў. Так, ты у нас каштуеш. За 70 вельмі танна. Давайте падвысім кошт до 90. Як нехта мог бы сказаць, швабрадзеда. Так. Продадим вот это. За 30 уже занадто, мне падаецца, не продадим. Давайте до 90, до 20 знизим. Трошки потанней пойдем. Вельмі хуткі у нас дзень будзе гандлярскі. Пакуль што у нас забегі такія, што мы нават не запаўняем сабе свой заплечнік. Усё яшчэ занадта танна прадалі неяк. Дзіўна. Мы зараз прадаем тое, што літаральна ўсё, што мы набылі ў падзямелі. Але потым мы ў падзямелі будзем уносіць столькі прадметаў, калі ў нас поўнасцю будзе запоўнена. Нам прыйдзецца абіраць, што больш дарагое, каб не набіраць сабой проста танных прадметаў. Вось. У прынцыпе, мы на сёння прадаліся. Давайте закрываць краму. Усе на выхад. Ёсць трошкі грошыкаў. Давайте заробім сабе зелляў. Бо без зелляў мы шмат не набярэм. По максимуму 7 мы можам сабе зрабіць на ўсе грошыкі. Вось іх і забярем. Паспрабуем зараз, з-за таго, што я прадзяўбаўся і не адразу зразумеў, што зелляў там можна было бы і, скажем так, не так актыўна выкарыстоўваць, то зараз мы будзем арыентавацца на проста, як пайдуць справы, і зеллі мы, насамрэч, не вельмі актыўна іх выкарыстоўваць і будзем, бо кожнае зелле каштуе 118 залатых. А гэта значыць, што гэта цэлы набор прадметаў на адно зелле толькі. Мы не вельмі можам сабе іх дазволіць. Трэба вельмі асцярожна з гэтым быць. Даследуем далей. Не, прадметы не падайце. О, новы прадметик нейкі выпаў. Дайте-ка зазерну, что это такое? Яйка лётаючага голема. Не то яйка, якое вы могли подумать. Самое звычайное. Так, это Тунізія. Зноў жа нічога. Шкада. То яйка, то стрижень. Ну, як ёсць. Ау. Котится. Валюша котится. Мы ад големаў нічога не адкавырваем. Калі яны паміраюць, у них самастойна адпадае. І стрыжень, і яйка. Так, вось тут можа няма нічога. Так, у ідэале было бы здабыць гэтых самых якіх лук усё ж таки зрабіць сабе. Як у яшчуркаў. Так, это механізм самаабароны. Адкідваць свае яйкі у небяспецы. Оп. Яшчэ прадмету набраліся. Ай, отпусти. Со слаймами разобраліся. Зелье здароўя. Ці варта зараз піць? Мне падаецца, варта. Яны прыкладна па 30 па 40 нам даюць, таму разлічваем па 40 здароўя на кожны. Яшчэ одно месца лагер.
Там шмат назад злева нешта. І яшчэ месца. Так. Мяне сёння атакаваў рухаючыся камень. Ты можаш сабе гэта ўявіць? Камень, які рухаецца. Я зрабіў тое, што зрабіў бы любы разумны чалавек у гэтай сітуацыі. І ударыў яго ў адказ. Так. Ён разбіўся, падаючы на зямлю, і пакінуў пасля сябе каменнае сэрца. Ядро, як бы некаторыя маглі бы яго назваць. Гэта адно з шматлікіх унікальных скарбаў, якія толькі могуць быць знойдзены ў гэтым падзямеллі. Падаючы з ахоўнікаў, які унікальны толькі для гэтага падзямелля. Я павінен сказаць, што кожны з гэтых падзямелляў мае сваё вельмі асабістае асяроддзе. Культура, нават можна сказаць, што сваю асабістую культуру. Мы зараз знаходзімся, нагадваю, з 5 падзямелляў, мы знаходзімся ў першым падзямеллі, у падзямеллі големаў. Ау, 2 удары, гэта было наше одно зелле. 118 золотых. Мне ударили на 118 золотых. Вось наши 118 золотых улетели зараз. Так. Прадметы, гэта ўжо мы глядзелі, так? Гэта каштуе 110, гэта каштуе 250. Вельмі файныя прадметы, забіраем. Выкацем рахунак. Каб яны яго яшчэ аплацілі? Прадметікі. Так, лінзы яшчэ. Оу, я ўпаў. Ну. Так. З гэтага боку абыдзем, бо гэты гаршок мне не дае перакаціцца. Бывай, прадметик. Навошта там ворагі? Так, гэта лёгка. Так, давайте-ка. Тут яшчэ можа... Не, нічога няма. Глядзім. Што ў нас? У нас ёсць яшчэ месца для 6 прадметаў. Альбо тых жа самых прадметаў можам іх у один стак пакласці. Мы можам сабе так, вось, ужо для 7 прадметаў. Добра. Давайте зараз, каб не рызыкаваць, бярем самае дарагое, што ёсць у нас, і кладзем у верхні радок. Так, это не тое. Гэта у верхнім радку ёсць яйка, якое каштаваць можа да... Нават не ведаю колькі. Яно не адзначана ў нас увогуле. Цікава. Гэта вельмі цікава, яно павінна быць у спісе. Вось яно... яно хутчэй за ўсё вось гэта. То бок даволі каштоўнае, пакінем яго там. Гэта энергія каштуе 100. Добра, пакуль пакінем. Вось гэта каштуе 280. Это адразу ідзе. Альбо 230. 280. Так, я пойду сюды. Ядро ідзе за 90, не вельмі так настолькі каштоўная. Тканіна за 250 адпраўляецца. Правяраем, ці ёсць нешта яшчэ дарагое. 110. Зусім танная, зусім танная. Ну, от, выглядае добра. В прынцыпе, у нас зверху самыя плюс-мінус дарагія стрыжні недарагія. Давайте іх заменім на нешта больш каштоўнае. Вось гэта можа спатрэбіцца. Вось гэтая штука. І набярэмся для заклёнаў. Так. І... Ну, в прынцыпе, няблага. Мне падаецца... Так і пакіну. Добра. Калі нават памрэм, то у нас неблага яшчэ унесем з сабою. Па мапе у нас застаўся шлях толькі ўлева.
Ау. Упс, упали. Ну, хопить. А, гэта мімік. Я зваліўся. Ай, мімік, адчапіся. Гэта мімік выбівае з мяне прадметы мае жа. Ау. Хопіць. Пачвара. Зато з яго нейкі унікальны прадмет выпаў, мне падаецца, так? Што это такое? Рунічны інструмент. Я не ведаю, колькі ён каштуе, але ён высока, вельмі высока ў спісе паміж 275 і 3000, дзесьці ў сярэдзіне. Але, наколькі памятаю, ён нам патрэбны для паляпшэння, так што мы пакінем яго. На жаль, частка прадметаў упала ў гэты самы, у бездань. Так што мы згубілі частку нашых прадметаў. У нас вызвалілася яшчэ месца. Окей. Працягваем даследаванне. Не, прадметікі. Эй, а ну дай, маё. Добра, яшчэ куфар. О, пачакай-ка, што это такое? Вадзяная лампа. Добра. У нас не засталося зараз месца для прадметаў, бо гэтыя прадметы з праклёнамі патрабуюць асабістае месца. Толькі з краю. У нас зараз 3 такіх прадмета. Зараз я ператасаваў, і плюс-мінус у нас вызвалілася месца. Ёсць апошняе месца для апошняга прадмета. Самага апошняга. Вадзяная лампа, ты што? Колькі ты каштуеш? Каля 275. Добра. Пакідаем. Добра, тут не вельмі цікава. Так, звычайна гэты фонтан адразу... я згодны, трэба ісці да ханты. Ён, звычайна, гэты фонтан перад босам. Я не ўпэўнены, што я пацягну боса, калі шчыра. Калі нават я яго пацягну, я б лепей, можа, зараз усё гэта, што я набраў, дадому вярнуць. Бо месца у мяне падскончылася амаль. Так, нотатка. Вось гэта наконт таго, што прадметы знікаюць. Ён ВДВшнік? Не, там нейкі голем, не памятаю які. Ідём да хаты? О-оу. А справа ў чым? У нас няма грошай для таго, каб вярнуцца да хаты. А ці ёсць такая магчымасць у гульні? Было такое раней. Я так разумею, што мне не адчынена гэтая магчымасць. Упс. Трэба было пакінуць грошай. У гульні ёсць магчымасць браць прадметы і канвертаваць у золата літаральна ў хаце. Ну, па тыпу... Не, ножкамі не атрымаецца, толькі праз амулет можна вярнуцца. Можна было браць прадметы і пераўтвараць іх люстэркам сваім, амулетам гэтым. Можна было пераўтвараць у золата. Па вельмі невыгаднаму курсу, але калі у вас шмат прадметаў, лепей, парачку прадметаў знішчыць і адправіцца да хаты, правильно? Таму што 200 гэта не той каб шмат. Але зараз выбору у нас няма. Такая алхімія падзабаронай. Ну, тут не. Працую толькі ў падзямеллі і толькі з артефактамі з падзямелля, што цікава. Ідзем да боса, у нас выбора няма. Нам трэба... Давайте зараз яшчэ раз перасунем прадметы, каб зарабіць як мага больш. Гэта прадмет каля 200. Ён танней... ён танней за тканіну, так? За лінзу ён дакладна будзе даражэй. Таму вось так перасунем. Тканіна яшчэ... Магу я аб'яднаць вось гэтую тканіну з адным праклёнам з тканінай з другім праклёнам? Не? Хутчэй за ўсё не. Шкада. Ты у нас каштуеш 230. І гэта... Там даволі... вось гэты прадмет вельмі важна з сабой унесці. Халера з усім астатнім, вось яго трэба ўнесці. Крышталікі нават гэта не настолькі важныя. Давайте іх пакінем. Я хутчэй за ўсё памру на босе.
Ось. Ну, спрабуем як ёсць. Бо магчымасці вярнуцца ў нас няма. Будем вельмі асцярожнымі. Ау. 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 Супраць яго вельмі ўдала было б лукам скарыстацца, але лука няма, мы ўсё яшчэ яго не зрабілі. Ай. Не, пару удараў. Уф. Так. Со здароўем вельмі дрэнна. Прадметы я ў яго ўсе забраў. Назад вярнуцца я не магу, добра. Усё яшчэ. Я не ўпэўнены, што мне дадуць зараз магчымасць ісці дадому. Чытаем. Это адзін з дзіўных гэтых самых механізмаў, якія істоты кідаюць пасля сябе, пасля таго, як збягаюць. Гэты багатыя, амаль літаральна багатыя. За кожны прадмет, які ты памяшчаеш у гэты механізм, ну вось зараз выпадае трошкі золата. Яно выглядае як люстэрка, і я вось думаю, куды скарбы, якія кінуты ў гэтай люстэрка, знікаюць. І ці сапраўды я атрымліваю найлепшую здзелку на гэтым. Вось зараз, дзякуючы яму, гэтаму люстэрку, мы можам прадметы свае перарабіць. Добра. Кідаем прадметы ў люстэрку, атрымліваем грошыкі. Усё проста. Так, самыя бескарысныя прадметы пакуль што. Галінкі мне, калі шчыра, патрэбны, таму давайце выкінем... як ты 90 каштуюць. Вось іх. Мне гэтага дакладна не хопіць, але я іх могу выкідваць смела. Вы не ведаю, колькі вы каштуеце, але мне не стойка патрэбны таксама зараз. Каб вярнуцца назад, зараз мне патрэбна 300 манет. 300 манет. Ну, нам прыйдзецца нармальна так павыкідваць тады. Вось. 244 у нас ёсць. Цябе. Прыйдзецца яшчэ мечык, можа, адзін выкінуць, зламаны. Вось, хапіла. Нарэшце. Вяртаемся дадому. Мы малайчынкі, мы перамаглі боса і нават змаглі зараз вярнуцца дадому. Дзякуючы люстэрку. У нас ёсць, я нешта не памятаю гэтага ў гульні, але зараз у нас ёсць загончык, у якім высіджваецца яйкі. У нас істоты будуць нейкія, хутчэй за ўсё. Бачыце, там яйка слайма ёсць і яйка голема яшчэ. Цікава. Я вось гэтага моманта ў гульні не памятаю нешта. Так, паляпшэнне ў горад. Мы пакуль нічога не ўкінем. Адкуль там яйкі? Мы ж забралі яйка ад голема і забралі яйка ад слайма адзін раз. Я думаў, што яго мог прадаць, але не, яно адразу пайшло ў той загончык. Я не ўпэўнены, што мне патрэбна, каб яго высидзіць, гэтае яйка. Так, гэта пойдзе сюды. Няхай будзе. Крышталікі. Усё астатняе я пакінуў пакуль. Аўтаматам, так, я ніяк на гэта не ўплываў. Як толькі я вярнуўся, яны там тут трапілі. Я зараз прадам толькі тое, што мне не адзначана, што мне трэба прадаваць. Але мне падаецца, мне... Зараз, яшчэ раз паглядзім. Звычайна, больш чым адзін стак, мне нічога не патрэбна, правильно? Так што давайте вось гэта пакладзем. Гэтыя самыя палкі, стрыжні. У нас яшчэ адзначаны некаторыя, так што мы іх таксама пакладзем.
Аб'яднаем гэта разам. Галінкі нам спатрэбяцца, камяні нам ужо ёсць, так ляжыць. Вось вы пойдзеце таксама ў куфар. Іх 5 можна максимум, добра. Мне падаецца 6 патрэбна на нешта, таму я пакладу сюды. Астатняе пазбавілася праклёнаў, таму можам іх скласці разам. І вось гэта ўсё, што ў мяне зараз у інвентары, акрамя вось гэтай штукі. Гэта таксама трэба пакласці сюды. Усё астатняе можна прадаваць, мне падаецца. Давайте прадаваць. Бо грошкі таксама ж патрэбны, правильно? Стрыжані жалезныя. За 20 занадта нізка, за 30 занадта высока. Значыць, 25 будзе. Ёсць. Вадзяная лямпа, якую мы яшчэ не ведаем, колькі яна каштуе, але будзе каштаваць яна 10 паміж 250 і 250. Дзіўна. Патрабаванне ў гэтай. Ну, 10, давайте пакінем 250 і паглядзім, як яна прадасца. Ты на продаж. Трэба казаць, што стрыжань з голема дадае мужчынскай эмоцыі. Дакладна ад гэтага продажы пайдуць уверх. Так. Блін, ўсё яшчэ вольнае месца засталося. Блін, галінкі яшчэ патрэбны. Давайте галінку адкладзем, бо я зноў жа баюся прадаць прадметы, які нам патрэбны. Галінка нам патрэбна для лука, наколькі памятаю. Крышталік гэта за 100, добра. Астатняе зараз у 2 заходы ўсё прададзім. Калі ласка, усе заходзьце, заходзьце. Крышталік пайшоў. Дзякую вялікі вам. Прыходзьце яшчэ. Давайте, пакуль яны там занятыя. Вось 8 ядзер гэтых ёсць. Яны па 90 прадаваліся. Прадаваліся няблага. Можна луку эльфікі пазычыць? Неабходна будзе. Толькі гэта ў іншай гульне. Тысяча грошыкаў у нас ёсць. Гэтага, на жаль, мне падаецца, на зброю новую нам не хопіць. Запыт на ядра големаў даволі высокі. Давайте яго, яны даволі папулярны. Давайте падвысім цану на до 110. Чым лепей мы іх прададзім, тым лепей для нас будзе, правильно? Тым больш, што мы іх 8 адразу прадаем. І ось гэтыя камяні, яны амаль нічога не каштуюць зусім. Грошыкі. Каменчыкі чамусьці занадта танныя прадаю. Чалавек быў задаволены вельмі цаною. Падазрона задаволены. Так, мне ёсць што-небудзь яшчэ прадаць? У мяне амаль 4000, мне падаецца, 4000 мне і патрэбна. Давайте, можа, крышталік прададзім. Вось гэтыя 5 ёсць. Оп. Колькі могуць каштаваць гэтыя крышталікі? Нам невядома дакладна, але яны паміж 5 і... Тут мне падказкі не будзе, так, на кошт? Давайте 200 поставим, пакуль што. Хутчэй за ўсё не прадасца. Але чаму не? Я ж могу спадзявацца, правильно? Не, занадта. 150? Калі ласачка. Паглядзіце на новую цану. Зніжкі. Занадта. Окей.
Нават з гэтымі зніжкамі, гэтым зніжкам патрэбны зніжкі. 120. Мне літаральна, калі я прадам яе за 200, то ўжо, ў прынцыпе, я буду задаволены, але ж хацелася б максімальную цану атрымаць. 90. Стрыжня для дзеда. Гэта ўсё для мужчынскай эмоцыі, гэта ўсё. Прыглядзіцеся яшчэ, вы проста дрэнна разглядзелі цану ў папярэдні раз. Я ўяўляю, як цэннік... О, прадаў. Я ўяўляю, як цэннік літаральна за адзін дзень 8 разоў перакрэслены такі. Такой, я спрабую прадаць яго хоць як. Усё, гэта быў апошні прадмет на сёння. Пайшлі, набудзем сабе зброю. Павінна ў нас зараз быць на паляпшэнне. Альбо браня, альбо зброя. Штосьці мы дакладна можам зрабіць. Так, з гэтага спіс пажаданага можна прыбраць. Вось гэты меч і шчыт можна палепшыць зараз. Будзе вельмі няблага. Альбо зрабіць лук. На лук мне патрэбна яшчэ... мне падаецца, я прадзяўбаў важныя прадметы. Ну і галінак не хапае гэтых каранёў. Добра, давайце меч і шчыт, таму што хоць штосьці. Яны мне вельмі дапамогуць. Хоць нейкая альтэрнатыва будзе пакуль што. Добра. Я прыбяру яе са спіса пажаданага, каб мне не адлюстроўвалася, што я збіраю прадметы на іх. Так, добра. Прадметаў у нас не засталося. Зелля ў нас таксама не засталося. Вось што я заўсёды не пралічваю, гэта тое, што мне патрэбны дадатковыя грошыкі на зелле. Таму зараз, хутчэй за ўсё, зноў будзе вельмі хуткі заход у нас. З добрага толькі тое, што ў нас зброя зараз палепей. Трошкі. Што мне? Яны засталіся. Добра, усё. Лезем унутр. Не тое, каб я адчуваю моцную змену са зброі новай. Так, гэта ўсё, гэта якраз такі мне патрэбна для паляпшэнняў. Усё ж такі на ворагах, якія трошкі памацней, адчуваецца, бо мне на пару удараў менш трэба наносіць ім. Я выйшаў адразу да боса. Мы можам працягваць адразу ісці к босу. Это карысна, таму што чым далей мы забіраемся, тым больш дарагія прадметы там будуць. Але зараз мяне цікавяць таксама і галінкі, то бок прадметы літаральна з гэтага ўзроўня. Галінкі самае амаль таннае, што ёсць тут. Паглядзіце, якая цікавая рэч. Бачыце, зверху на гэтай лакацыі ёсць лес, і гэта мы можам зазірнуць на то, як выглядае іншае падзямелле. Гэта па тыпу адным падзямеллі можна трапіць у іншае падзямелле, але толькі літаральна на адзін-два экраны. І вось так выглядае, напрыклад, другое падзямелле. І прадметы адсюль падаюць именно канкрэтна з другога падзямелля, гэта зусім іншыя прадметы. Наконт падаюць, і гэта я так добра сказаў, але насамрэч нічога мне не ўпала, мне пашчасціла. Туды праходы яшчэ ўлева ёсць.
Оп, яшчэ. Я трошки пропусціў тут. Нічога там не было, на жаль. А гэта і тупік увогуле, можна вяртацца назад да выхаду. Вот это место яшчэ не праверылі. Зноў жа запісы. Хутчэй за ўсё тое ж самае. Яны як матылі. Як матылі на полымя. Гавару вам. Гэта прыключэнцы. Падарожнікі. Так шмат прывабліваюцца падзямеллем. Так шмат, і толькі каб адчуць, як яно спальвае іх. На шчасце, калі вы страціце прытомнасць у падзямеллі ад болі, напрыклад, альбо стомленасці, яно выплюне вас назад у пэўны момант. Але гэта вельмі складана, не вельмі зразумела. Ніхто дакладна не можа сказаць, што ў гэты момант адбываецца. Але вы заўсёды можаце апынуцца звонку падзямелля. З толькі невялічкімі слядамі слаймаў на сябе і, любыя траўмы, якія вы накапілі ўнутры. Так, некаторыя трапілі ў падзямелле і ніколі не вярнуліся, але большасць з іх было выплюнута назад. Шмат каму падабаецца адчуванне бойкі. Ім шмат хто шукае магчымасці зарабіць грошай. Але ў гэтых падзямеллях ёсць значна больш, чым толькі гэта. І на гэтым загадка скончваецца. Это ўсё мы забираем. На жаль, здароўя у нас не толькі шмат, у нас толькі 2 шкляначкі са здароўем. Мы зараз паспрабуем, можа, забіць яшчэ раз боса. Паглядзім, як гэта пройдзе. Але я не ўпэўнены, што атрымаецца. Грошыкаў у нас. Давай, праходзь. Літаральна тое, каб вярнуцца. Альбо, калі мы трапім у больш глыбокую тэрыторыю, то бок на наступны ўзровень, то нам спатрэбіцца больш грошай, каб вярнуцца. 300. І таму, можа, не варта забіваць увогуле боса. Таму што мы можам згубіць больш, чым заробім. Так. Па прадметах яшчэ ёсць месца для новых. Кошт прадметаў будзе не вельмі высокі, калі шчыра, я так гляджу, і яны ўсе, не тое, каб дарагія. Нічога надзвычайнага ў нас з сабою няма. Вось гэтыя галінкі, карані нам патрэбны. Мы каб памыцца насамрэч ходзім, мы каб усё рабіць ходзім сюды. Без падзямелля наша жыццё ўвогуле цяжка ўявіць сабе, як мы ўвогуле давалі раду дагэтуль. Так, гэта танна. Гэта танна. Это ўсё таннае, наколькі я памятаю. Меч нават неблагая рэч. Стрыжань фігня. Галінкі нам спатрэбяцца. Ось как неяк так будзем. Змагацца ці не змагацца? Вось пытанне. Давайте паспрабуем. Бо зараз меч больш надзейны. Ау. Ведаеце, за гэтым мечом я мог бы просто стаяць і біць яго, і гэта было больш карысна, чым я зараз рызыкаваў сваім жыццём. Так, мы нават можам пачысціць пару пакояў на наступным узроўні, мне падаецца.
Можем рызыкнуть. Так. Другі ўзровень гэтага падзямелля. Лук быў цудоўным. На жаль, усё яшчэ няма нават першага ўзроўня лука. Забіраем гэта ўсё. Бачыце, новыя з'явіліся прадметы. Ёсць прадмет, вось гэты, а у якога ёсць праклён. Ён знішчыць, калі мы будзем пакідаць падзямелле і трапім у горад, мы знішчым прадмет справа зверху ад яго, вось гэты меч. Таму, каб яго бяспечна з сабой пераносіць, нам патрэбна перасунуць яго ў самы альбо каля сцяны вось тут паставіць, альбо ў самы кут, каб ён нічога нам не знішчыў. Вось гэты мае праклён наступны. Там 4 артефакта, якія мы не ведаем, што там знаходзіцца. Яны будуць невядомымі да таго моманту, пакуль мы не пакінем гэтае падзямелле. Калі мы яго пакінем, мы пабачым, што гэта за прадмет. У нас ёсць яшчэ месца ў нашым інвентары, і мы можам нешта пакласці. Пытанне, ці варта рызыкаваць? У нас здароўя не той, каб шмат. Палячыцца мы не можам. Рызыкуем вельмі моцна. Давайте рызыкаваць ці не? Не буду. Не-не-не, таго не варта. Давайте, у нас зараз не хапае грошай на тэлепартацыю, таму абярэм штосьці, што нам не вельмі патрэбна, і чаго не вельмі шмат. Вось гэтага павінна хапіць, каб вярнуцца. Спадзяюся. Так? Не хапіла. Добра, яны прадаюцца прыкладна за палову свайго альбо за чвэрць свайго рэальнага кошту. У нас засталося 25, то бок нам патрэбна на 25 і прадаць. Каб на 25 прадаць, ну нават на 20, так? Нам патрэбны прадмет, які будзе каштаваць 100, калі я правильно разумею, 1090. Што у нас ёсць такога? Один меч можа падысці. Вось ты, один крышталік. Вось яго прададзім. Ідэальна. Там прыкладна 30%, я так зразумеў, ўсё ж такі. Паляцелі назад. Вы паглядзіце, невялічкі слайм вылупіўся там. Бачыце там? Фігачыцца трошкі зверху. Я не ведаю, што я магу зрабіць, ну, па тыпу, як абраць яго. О! Я яго ўзяў з сабою. Яго можна пагладзіць, а я не ведаю, вось ён за мной бегае. Я не памятаю такой магчымасці ў гульні, шчыра. Ну, добра, са мной будзе бегаць. Пакуль што гэта адзіны сябра, які ў мяне можа быць. Так, грошыка у нас літаральна 0, таму мы зараз займемся тым, што адзначым сабе, што мы збіраемся увогуле скрафціць. У ідэале гэта лук. На лук у нас прадметаў усё яшчэ не хапае, але стрыжні ўжо можна прадаваць часткова. 10 стрыжняў у нас ёсць у хаце, і вось гэты 5 стрыжняў можна прадаць. Галінкі трэба адкласці, бо галінкі вартыя таго. Будзе краму вартаваць? Не, ён пойдзе з намі у падзямелле. Так, ты пойдзеш туды. Мне падаецца, вось гэта занадта. Можна адзін прадаць. Галінкі ідуць нам у кофар. Усё астатняе прадаем. Так. Гэта выкладваем усё. Акрамя вось гэтага. Кладзем назад. Мы дакладна ведаем цану ўсяго гэтага, не? 160, 280 няблага прадавалася. Мы не ведаем, колькі ты каштуеш. 120 занадта нізкая цана. Давайте падвысім до 150. І выкладзем яшчэ гэтыя камяні. Мне падаецца, гэтыя камяні таксама добра прадаваліся неяк. 3 занадта нізкая цана да іх. Давайте 5.
Продаецца, добра. Пайшлі мячы. Давайте пакладзем яшчэ прадметаў. Вы па 15. Па 15 гэта добрая цана для іх. І вас таксама на продаж. Цудоўна. Бізнес ладзіцца. Адзінае, што нам патрэбна да халеры грошы. Гэта кляты артефакт, які іншыя артефакты знішчае. Нельга прадаць ці скінуць? Не, нельга. Па тыпу той, які знішчае перад выхадам. Так, яго любы прадмет можна выкінуць. Але ж сквапнасць вам гэтага не дасць. А тыпу, калі гэта будзе танны артефакт, вы пажадаеце ад яго пазбавіцца. Але вы заўсёды жадаеце уцягнуць як мага больш карысных рэчаў з падзямелля. Зараз для нас любыя рэчы карысныя, бо мы ледзь запаўняем свой заплечнік, ён амаль увесь пусты заходзіць. Пераправяраем кошты. Все добра. Добрыя кошты. Мы ўжо вызначыліся з гэтымі прадметамі, ведаем, колькі яны каштуюць. Вядома, што вось гэтыя прадметы па 3 ўжо можна проста выкідваць. Яны, калі б была канкурэнцыя за месца ў нашым заплечніку, то мы бы выкінулі прадметы вось гэтыя за 3, за 5, ну, увогуле, бессэнсоўна іх. Ось, бо нас цікавіць зараз прадметы, каб мы іх маглі прадаць прыкладна за 100-200 ў ідэале. Мне падаецца, ўсё ніжэй ўжо не настолькі карысна. Залатыя руны. Яны даражэй за 280 і танней за невядомую цану. Так. 300, 310, 310 давайте. 330 пастаўлю. Хутчэй за ўсё не прададзім, але пахарху пачнем зніжаць адсюль. Будем вызначаць цану іх. $300 у нас ёсць. Зараз, калі добра, яшчэ прададзім. О, вы глядзіце, за 330 набыў. Ну, мы зараз багатыя будзем. 1320 толькі за тое, што прадалі тыя руны залатыя. 4500 у нас. 4900. Цудоўна. Закидываем гэтае ўсё, пераправяраем цэны, каб занадта нізка не прадалі. По ночах мы бегаем у подземелья, днем продаем, что знайшлі. Літаральна апісвае полностью ўсю гэтую гульню. Продали гэта. Ну, вы паглядзіце, мы багатыя, 6000. Мы зараз наробім шмат. Мы палепшым адзін прадмет, які будзе не даражэць за 4000 і набудзем шмат сабе зелляў. У ідэале набыць лук, бо некаторыя ворагі значна прасцей ўсё ж такі іх расстраляць з бяспечнай дыстанцыі, чым рызыкаваць да іх падыходзіць. Так, усё мне атрымліваецца. Есть яшчэ трошкі ад слаймаў, але я яго пакіну. Усе на выхад. Канец. Усё прадалі. Закрываемся на сёння. Цудоўна, вельмі файна мы прадаліся зараз. Палепшыць прадметы. Шлем у нас ёсць. Можна яшчэ за браняй, дзе наш смужык. Дакладна, дзе ён? Вось он маленечкі за мной поўзае, вось. Вось он там ёсць. Не вельмі заўважны. Так. Гэта мы пакінем як ёсць. Лук, калі ласка. На яго галінкі патрэбна. Можна палепшыць гэтую самую краму, альбо набыць сабе, ну, зараз паглядзім яшчэ, што там на дашцы. Так, на гэта вялікі меч. Можа, варта яго набыць. Там дзідыя. А ці магу я чагосьці з гэтага набыць, не? Патрэбна вось гэтых камянёў даволі шмат. 6, а ў мяне толькі 1.
гэтыя стрыжні яшчэ 2. Але гэта на галаву ідзе, так? Так, гэта стальны шлем. Ён лепей за мой бягучы. Але запавольвае мяне. Давайте нешта такое... я зразумеў, 3 ўзроўні ёсць. Тканевая броня, жалезная броня і стальная броня. І кожная, по типу, самая цяжкая броня запавольвае нас. Самая тонкая броня, то бок тканевая броня, яна нас паскарае трошки. Вось. Мы будзем, можа, мэтанакіравана ісці ў жалезную, бо гэта... Вось так я прыбяру тады. Ой, так. Нам спатрэбіцца тады для жалезнага даспеху яшчэ крыху камянёў, якія мы выкідвалі. Мы нават прадалі цэлую пачку сёння. І на іх яшчэ абутак таксама. Калі вернемся сёння, то абавязкова гэта зладзім. А на дашцэ ў нас новы персанаж можна. Лерри Тейлер. Так. Можна ўзяць, набываць прадметы з падзямелля ў яго. Ён перапрадае гэтыя прадметы. 5500. Ён не настолькі нам патрэбны зараз, так што яго давайте пакінем. Жорсткай неабходнасці ў ім няма. Ён абавязковы для пашырэння горада, то бок мы гэта зробім раней ці пазней. А зараз я бы альбо за 4000 набыў сабе паляпшэнне нашага касавага апарату, бо дасць нам 10% прыбытку яшчэ. Гэта вельмі файненька. Давайте. Оп. Няхай на гарбатку нам пакідаюць. Больш. І на астатнія грошы мы набудзем сабе зелляў. Так? Так. 13 зелляў мы можам нарабіць сабе. Файненька. З такой колькасцю мы можам даволі глыбока ў падзямелле забрацца. Зараз будзе добры заход. У нас зараз нават ёсць грошыкі на тое, каб вярнуцца, то бок нічога з прадметаў знішчаць не спатрэбіцца. Можа, варта было пакласці частку гэтых зелляў у куфар, але ўжо занадта позна. Я спецыяльна буду выкарыстоўваць іх так, каб сабой як мага больш хабару забраць. Можа, будзе біцца? Ён б'ецца? Ён сапраўды б'ецца? Я шчыра не памятаю гэтага ў гульні, я і прайшоў. Я не памятаю, каб мне была дапамога нейкая. Вы паглядзіце, он літаральна б'ецца там. Фамільярчык невялічкі. Клюк? Час ад часу. Так, гэта ўсё забіраем. Пакуль забіраем усё, бо месца ё. Оп, лісце з наступнага падзямелля ўвогуле. Эй, отпусти мяне. Добра. Прадметікі. Зноў нататкі. Уже было. Сёння адзначаем у першы дзень, калі я трапіў у гэтае таямнічае падзямелле. Мы ўжо чулі гэтую гісторыю. А нельга прапусціць? Можна. Я нешта па тыпу чакаў, пакуль скончыцца ўся размова. Выпусціце мяне. Так, у нас зелляў. Калі паглядзець, зелляў у нас з сабой 13. У ідэале мы можам выкарыстаць 8, каб вызваліць поўнасцю сабе месца ў інвентары, каб сабраць іх потым. Так. Галіначкі нам спатрэбіцца для крафту. Ау.
Ну, куда ты бежишь? Ну, все добро. Собрали это. І з куфара ўсё забіраем. Потым будзем вызначаць, што мы будзем выкідваць, бо з нашым доўгім зараз заходам... А, і, калі шчыра, можна скарыстацца 2 зелля. Ага. Это я скарыстаўся 2 зелямі, калі ў мяне быў фонтан под рукою. Ну, бывае, бывае. Я зараз не пайду на боса, я вярнуся, бо мне патрэбна шмат гэтых каранёў. О, тут унізе нешта ёсць. Чаму звычайна тут ёсць нешта карыснае, але памыліся цудоўна ж, ачмурэнна. А чаму там мне каторы раз уже трапляе? Там унізе нешта ёсць і нічога тут няма. О, блин, зараз я выпадкова упаў. Я зараз спецыяльна... Ау. Балючо. Это все в этом покое. О, там шкелет справа. Оп. Шкляночка со здоровьем. Добра. Мы ўсё падабралі, што магчыма. Зараз пойдзем на босса. Спецыяльна перад боссам перакладзем трошкі адну шкляночку сабе ў зброю. А, босса не будзе адразу? Дзіўна. Звычайна ён адразу пасля фонтана. Оп, яшчэ шкляночка. Неяк закормлівае мяне падзямелля. Вельмі лёгка. Так, 3 мяча. Мячы зламаныя можна выкарыстаць на вялікі меч. Адзін вялікі меч. Давайте-ка паглядзім. Я магу нешта зусім танае. Вось гэтае, мне падаецца, для чагось таксама было патрэбна. Але яны каштуюць амаль нічога, і я сабе не адзначыў. Раз я не адзначыў, то хутчэй за ўсё не тое, каб патрэбна. Таму мы зараз выкінем яго. Так. Так. Ёсць лісце вось гэтае. Колькі яны могуць каштаваць? Моцнае лісце паміж 60 і 1275. Дзесьці ў сярэдзіне. Хутчэй за ўсё каля 300 будзе каштаваць, мне падаецца. Гэта з іншай лакацыі. Але больш, чым 2 я іх ужо не набяру. Таму што хутчэй за ўсё гэтыя пакоі не вельмі частая рэч. З іншага падзямелля. Плюс у мяне ёсць не вельмі ўдалы вось гэты артефакт. Ён па тыпу 1, і я не змагу ў яго гэты слот пакласці, то бок ён проста нікуды сыходзіць. Я магу яго... пачакайце-ка, я яго выкінуць не магу. Я магу яго толькі адправіць у люстэрка. Давайте ў люстэрка адпраўляем тады. Ёсць. Паляпшаючы крышталік пакінуў пакуль што. Ты ў нас каштуеш 90. Не тое, каб вельмі моцна. 100. 90. Големскія ядра 7 по 90. Каштуюць іх шмат у мяне, што добра. Вось гэтых вельмі няшмат. Іх толькі 2 ў мяне, але ж яны даволі часта трапляюць. Вось гэта можна выкідваць. Гэта можна дакладна прадаваць. Давайте пакуль пакінем. А то ўжо нешта занадта пачаў выкідваць, мне яшчэ можа спатрэбіцца штосьці з гэтага. Даследуем другі ўзровень гэтага падзямелля. Так. Опа. Опа, і куфар яшчэ, блин, гэты. Ну, чаму ты не б'еш? Халера.
Не-не-не, ратоваться, ратоваться. Так. Добро. Есть. Так. До халеры здоровья ушло, не падаецца. А, не. Зразумеў, за міміка выпала яшчэ трошкі лячэння зелляў, таму мы кампенсавалі часткова. Рунічны інструмент. Ён шмат каштуе, ён нам патрэбны для прадмета. Пакідаем абавязкова яго. Яго я нават перакладу ў абавязковыя рэчы. Я гатовы рызыкнуць гэтымі двумя зеллямі у сябе. Ну і замену пакуль гэтаму я не бачу, так што ідзем у наступны пакой. Ау. Что там стреляются такие, а? Водою. Я уже не все могу подобрать с того, что тут нават ляжыць. Так, крышталікі аб'ядналіся. Ёсць, скончылася месца, трэба прыдумаць нешта. Вось гэту тканіну з праклёнам, я думаю, ад яе пазбавімся, бо верагодна, што я такую ж знайду нізкаватая. Зараз сабраліся вось гэтыя камяні, яны таксама нічога не каштуюць, амаль выкідваем іх. А вось гэта, што-то ў нас? Яйка голему турэлі. Добра. З гэтых нічога я забраць не магу. Можна знішчыць праклён з іншага прадмета. Давайте вось тыя камяні мне патрэбныя. Вось зараз я яго размяшчу, і справа ўнізе па дыяганалі знішчыцца праклён у іншага. Оп. І зараз мы можам аб'яднаць іх. Цудоўненька. І яшчэ аб'яднаць. Нават. Вось у такія. Так, такім чынам вызвалілі сабе яшчэ месца. Ты у нас. Што ты у нас? Вадзяная лямпа. Яна каштуе даволі шмат. Давайте яе у кут нейкі пакладзем. Мне не падабаецца. Вось той справа залатыя руны, яны даволі каштоўныя. 330. Ці магу я нешта выкінуць, каб гэта было больш эфектыўна? Мне падаецца, вось яе можна пазбавіцца, бо яна з праклёнам. На продаж. У люстэрачка адпраўляем. І залатыя руны забіраем з сабою. Ёсць. З'еш. Не-не-не. Я гэта есці не буду. Так. Крышталік гэта не буду кранаць. Халяра з ім. Ідзем далей. Гэта мы не забярэм. Яшчэ больш выпало. Добра. З гэтага ўсяго я бачу нейкі новы прадмет, мне падаецца, вось тут. А, не-не, гэта фон проста. Мне гэтыя каменьчыкі патрэбны, нягледзячы на тое, што яны амаль нічога не каштуюць, яны мне патрэбны для крафта. У мяне ёсць 10. В прынцыпе, мне павінна гэтых 10 і хапіць. Так, ёсць ядра големаў. Таксама поўны стак іх. Так што давайте, можа, я пакіну як ёсць. Просто не буду забіраць нічога з гэтага з сабою. Новыя нататкі. Ага, гэта наконт таго, што на яго напала рухаючыся камень на яго напаў. Нічога новага. Наконт лячэння. У нас пакрыху скончваюцца гэтыя самыя шклянчыкі са здароўем. Наконт шклянчык. Давайте вось гэтых мы у люстэрка адправім. А ядра забярэм. О, пачакайце-ка. Вось гэты камень мне патрэбней больш, чым гэтыя ядра. Так што ядра... Не ядра, давайте вось гэтых слаймаў у нас не сустракалася. Толькі 2 і набралося за ўвесь час. Мы так больш эфектыўна забярэм. Вось так вось рухаючы... Вось як толькі я сказаў пра тое, што ў нас там слаймаў амаль сустракалася, і я забіў на тое, каб іх нафарміць. Вось яны і з'явіліся. Ау.
Я зараз некаторы час спрабаваў атакаваць свайго жа... Ён літаральна выглядае як мясцовы, лёгка пераблытаць. Лечымся. Ну, у прынцыпе, я магу выкарыстаць 2 зелля і проста сысці адсюль. Ну, калі яны спатрэбяцца мне, гэтыя 2 зелля. То бок даследаванне вось на гэтыя 2 і будзе. 5 гэтыя пакінем, бо ўсё ж такі гэта грошкі нармальныя. Выпусціце мяне. Нічога з гэтага для мяне карысным не з'яўляецца. Добра. Палечымся трошкі ў гэтым фонтанчику, але пойдем даследаваць далей. Мы не пойдем на босса, я не жадаю рызыкаваць. Нотатачка. Такое адчуванне, быццам бы мы змагаемся з небачным ворагам. Кожны раз, калі пакой пакінуць пустым, без людзей, такое адчуванне, што ён знікае. Замяняецца на іншы пакой, які ўжо быў, які ўжо абабралі. У нас ёсць яшчэ одно месца, куды можна зазірнуць. Вы глядзіце, колькі ўсяго, а? Я амаль нічога з гэтага я забраць не магу. Так. Мне бы гэтыя галінкі, вось яны самая карысная. Давайте я нешта выкіну. Зелле было бы ідэальным. Давайте вось гэтай камяні пазбавімся ад іх. І забярэм галінкі. Бо галінкі там шмат іх патрэбна. Ну вось так. Пайшлі. Ёсць. Гэты вораг нейкі незразумелы. Я яго атакую, і час часу просто у яго шчыт ёсць, але нават калі я ўнутры яго знаходжуся, я просто пашкоджанне атрымліваю. Так. Артефакт. Стары дызайн голема міньёна. Гэта вельмі каштоўная рэч павінна быць. Так. Яна дзесьці ў кошце павінна быць паміж 330 і, я не ведаю, там нешта 500. І ён яшчэ мае праклён, што ён сам сябе заменіць артефакт, які будзе знаходзіцца злева ўнізе ад яго, заменіцца на яго. Ідэальна, калі у вас ёсць шмат танных артефактаў, і вы можаце взять і скапаваць іх проста. То бок у вас павялічыцца колькасць вельмі карысных артефактаў. І гэта мы зараз і зробім. Бачыце, у мяне там ёсць крышталік гэтых 9 штук. Я возьму, паставлю яго так. Калі мы вернемся ў горад, гэтыя крышталікі пераўтварацца у вось гэтыя дызайны големаў. Давайте ядра големаў возьмем і пакладзем замест воднай нашай сферы, бо водная сфера ўсяго 90 каштуе, яны аднолькава каштуюць. Халера. Давайте тады големаў вось гэтую. Крышталікі колькі каштуюць? 100. Давайте мы тогда вось ядра големаў заменім. Ёсць яшчэ адзін. Можна адаслаць дадому нейкі артефакт імгненна. Мы можам выратаваць нешта. Давайте выратуем вось гэты зверху, бо ён мне патрэбны для квест, для стварэння там прадмета. Можна замяніць жа там, дзе 2. Так, можна замяніць там, дзе 2, але мы атрымаем больш, по тыпу, лепей адразу 10 сабе атрымаць.
То бок, ну, ён стварыць не адзін на адзін, а ён павінен будзе замяніць тып артефакта. І такім чынам атрымаецца мы заменім адразу 10, які каштуюць усяго па 90, на цэлы дзесятак, які будуць каштаваць па, ну, 10, па 300, па 400. То бок, вельмі эфектыўна. Дадому даслаць нам патрэбна вось гэта, будзе карысна, трапіла дадому. І ёсць магчымасць яшчэ дадому адправіць. Дадому лепей адправіць тое, што з праклёнам, мне падаецца, каб яно не перашкаджала. Вось гэта, мне падаецца, яно не настакуецца нармальна, вось яго... яно ўнізе толькі. Вось так. Вось гэта з праклёнам таксама дадому адправілася. У нас ёсць яшчэ два. Вадзяная лампа, якая каштуе 250, і рызак для гэтых самых, для големаў. А таксама можна пераўтварыць прадмет каля яго. Галінкі было бы цудоўна, але мне галінкі патрэбна. Вось зараз мы скарыстаемся тымі крышталікамі. Зараз трэба ўкласці ўсё так, каб нам максімальна прыбытачак атрымаць. Вось гэта 9 таксама заменіцца на больш дарагі прадмет. Так, для свайго стварэння мне спатрэбіцца гэтыя камяні, і у мяне застаецца яшчэ одно месца ў маім інвентары, трэба проста браць самы дарагі прадмет і іх па колькасці, каб іх было дастаткова. Вось гэтых сфер, іх 7, і яны каштуюць па 90, то бок неблагі варыянт. Я іх і возьму тады. Усё астатняе я адпраўлю у свою люстэрку. Заробім грошыкаў. Вось тут і пачынаецца. Вось зараз мы дабраліся да таго моманту ў гульні, калі інвентар будзе вельмі важнай, ну, пад свая міні-гульня ў інвентары. То бок, кожны момант гульні, асноўныя рэчы, якімі вы займаецеся ў гульні, гэта вы бярэце, кіруеце крамай, гэта прыемная міні-гульня, дзе вы выбіраеце цану і спрабуеце зразумець, як жа прадаць палепей, так? У вас ёсць момант самого даследавання падзямелля, у яком вы проста змагаецеся як, ну, проста звычайная бойка, якая таксама разнастайная з рознымі ворагамі. І ёсць інвентары, які таксама з'яўляюцца даволі важнай часткай гульні, у якой вы таксама бавіце, ну, даволі шмат часу. Вось. І яна таксама даволі цікавая. Мне вельмі падабаецца увогуле Moonlighter з-за таго, што у яе ёсць 3 розных геймплея, якія аднолькава цікавыя, і яны не задзёўбваюць да самага, ну, не ведаю, мяне не задзяўбалі да самага моманту, як я прайшоў гульню. Это вельмі рэдка такое можна зрабіць, каб быў баланс паміж рознымі разнастайнымі рэчамі. Звычайна штосьці даволі слабое. Тут я скажу, што самае слабое гэта самая баёўка, то бок канкрэтна як наносяцца ўдары, перакаты, ну, яны неблагія, але, на мой погляд, ёсць трошкі затрыманасць у іх. І адчуваецца не вельмі жывенька час ад часу. Так, мы там ядра позбирали. А ты кто такой? Ты что такое? Написано, что часовые. Я повинен просто пережить его? Бежим от его, нахрен его. Я не ведаю, что это такое. Я чую его, он все еще есть. Бачите? Это хутчэй за ўсё по типу ахоўнік гэтага падзямелля, каб я не затрымліваўся доўга. Нешта новае, мне падаецца новая нейкая рэч. Бяжым адсюль. Пойдзем на... Гэта першы ўзровень альбо другі? Мне падаецца, гэта другі мы ўжо забраліся. Можа, варта вярнуцца. Давайте вернемся, не будем рызыкаваць. Дадому. Оп, выкаціліся назад. Добра, бачыце прадмет? Чаму он толькі на 5 пераўтварыўся? Куды яшчэ падзелася 5? Можа, па тыпу максімальны стак і ўсё? Ну, добра. Яны павінны ўсё роўна каштаваць даволі шмат. Я з гэтым скарыстаюся. Калі не, то яны павінны былі апынуцца ў куфары ў мяне ў хаце. Вось у гэтым. Добра. Як дзіўна. Ці ёсць у мяне адразу на паляпшэнне, бо я не жадаю раптоўна прадаць прадмет, які мне насамрэч патрэбна.
Я магу паспрабаваць зрабіць вось гэтую броню. Яе ж у мяне няма, правильно? Што цікава, мне адразу прапануецца... паляпшэнне на яе прапануюць, таму што у мяне ёсць прадмет для паляпшэння. Ужо. Давайте броню зробім. Яна 4000. Ну, вядома. Адкуль жа у мяне грушкі на такое возьмуцца, правильно? Лук 1000 каштуе. Вось давайте яго і зробім. Зрабіць. Добра, я яго зняў з неабходнасці са свайго віш-ліста. І у мяне будзе лук. Оп. Новая зброя. Дзед, сыдзі. Я тут трэніруюся. Ну, цудоўна. Можна будзе адстрэльвацца ад ворагаў, калі не вельмі зручна з імі ў бліжняй бойцы змагацца. Так, давайте-ка... Якая справа? Ніхто не вылупіўся. Наколькі я бачу, не. Наколькі я бачу, не. Вось там два яйкі. Адное ўжо варушыцца, але яшчэ не вылупілася. А для броні цяпер не хапае толькі грошай. Да броні не хапае толькі грошай. Мы можам зараз яшчэ дзень продажу зрабіць, і мы набудзем сабе броню яшчэ жалезную. Так, з куфараў. У нас засталося вось галінкі, якія нам не патрэбны ўжо. У куфар я пакуль пакладу тое, што адзначана неабходным, то бок яно ў мяне адзначана на зброю, якую я жадаю зрабіць, каб я раптоўна іх зараз не прадаў. Трэба ж не прадаць тое, што патрэбна. Так, гэтым я і займаюся. Трэба прадаць тое, што патрэбна, і не прадаць тое, што не патрэбна. Вось. Гэтая кніга, колькі яна можа каштаваць? Яна знаходзіцца дзесьці паміж 330, і мы не ведаем, максімальны кошт у яе можа быць да 3000. Але яна дзесьці вось у гэтым месцы, у самым пачатку. То бок можна чакаць, што яна будзе каштаваць, напрыклад, 500. Давайте паставім 500, яна хутчэй за ўсё не прадасца, будзем пакрыху зніжаць яе кошт. Зноў жа, новыя прадметы. Вось вы. Я магу вас разам? Не магу прадаць. Вось яны. Дызайн. Дызайн даражэй, чым за гэтую кнігу. То бок давайте яго на 600 паставім дзесьці прыкладна. Паглядзім, як ён будзе прадавацца. Гэта таксама невядомае, колькі яна каштуе. Можа, давайте наадварот зробім. Будзем прадаваць па адной, пакуль не знойдзем цану. А гэта пакуль прыбярэм. Калі вызначым цану, тады ўжо усей пачкай прададзім. Гэта яшчэ даражэй. Давайте яго паставім на 1000. А то і на 750. Ну, вось, па тыпу. Можа, яно нам пашчасціць. А то не вельмі хочацца іх танна прадаць, правильно? Залатыя руны, мне падаецца, я ўжо знайшоў добрую цану. Мы гатовы. Запускаем пакупнікоў. Заходзьце да нас, калі ласка. Набывайце. Залатыя руны, добры выбар. Калі ласка, набывайце. Я не ведаю, навошта яны вам, але калі ласка, вось, то вашыя залатыя руны. У нас узулілася месца, давайте сюды запихнем тое, што нам... Зламаны меч, ён патрэбны для вялікага мяча. Можа, давайте яго пакінем, не будзем прадаваць сёння гэты меч. Моцныя лісты. Яны каштуюць паміж 60 і 1275. Давайте 300 паставім на іх. Ды паглядзім, ці пойдзе, ці не пойдзе. Так, на томік занадта высокая. Добра. Томік 500 дорага. 450. Опа! Лісты за 600, за 300 вельмі танна. На гэта занадта дорага. Не танная гарбатка. Так, затое якая гарбатка? З падзямелля. Лісты вельмі добра прадаліся. Гэта была занадта нізкая цана для іх. Ядра. Няхай ідуць. Усё яшчэ не спадабалася цана, але томік яна ўсё яшчэ набыла. Мне падыдзе. Так.
На астатнія тавары мы ўсё яшчэ не ведаем, які кошт. Вось гэтыя галінкі мне ўжо не патрэбны, таму прадаем іх. Так. Таксама занадта дорага гэты лісточак. Дызайн гэты. Давайте за 700 яго выставім. Так, гэты дызайн быў за 750, але гэта занадта высока, я знізіў зараз до 700. Так, у нас вызвалілася месца, давайте вот эту лямпочку эту продадим. Лямпочка, ты не занадта? 250 нормальная цена, подойди. 700 усё яшчэ высокая, не падабаецца. Дызайн занадта шмат. Такая прыгожая паперка, мы нават големскія коміксы. Так, увогуле, ніхто не можа ацаніць у гэтым горадзе, наколькі прыгожыя ў нас тавары. Вось галінкі яны купляюць. Навошта табе галінкі, скажы ка мне. Големскі вось гэты чизел далато гэта 850, на яго пачынаем скидываць. Магчыма. Водная сфера таксама пойдзе зараз. Ды вы задзяўблі, 650 занадта высокая ім. Вы паглядзіце. Ай-яй-яй, нам занадта не падабаюцца гэтыя големскія коміксы. Шукаем усё яшчэ цану. Ці прададзім, ці не. Усё яшчэ дорага. Ну добра, вы мяне абкрадзеце зараз. 550. Халера. Я не жадаю по 100 скидывать, просто, ну, по типу, камон. Это ж такая рэч големская. Супер артефакт. Эх. І 550 так само занадто. Зворотний аукціон, ну... Нешта у адваротны бок у мяне цэны ўсё падаюць і падаюць. Вы уявіце, вось літаральна у дзень, калі вы на цэнніку пабачыце, што толькі за сёння яго вось па тыпу 8 раз фламастерам перакрэслілі, і такія па тыпу, ну вось цана была 1000 з раніцы, і вось яна упала до 300 увечары, а? Вы такія, блин, нешта падазронае, так? Мне дакладна спрабуюць гэта ўпіхнуць ужо просто за любы кошт. За 500 нават не прадаецца. Маркетолог нам патрэбны, так. Дык што вы будете рабіць? 450 і 750, і ўсё яшчэ не задаволеныя мы. Я просто не баюся выкладаць гэтую пяцёрку, бо я зараз закіну настолькі нізкую цану. О, пагадзіўся, старонку можна набыць. Давайте возьмем гэтыя старонкі. Яны за 450 былі, давайте за 400 іх паспрабуем прадаць. Адну купілі за 450, але цана занадта высокая была. Але ўсё яшчэ пагадзіліся. Дзякуем вялікі. Не набылі. 400 занадта высокая, таму што ўжо і патрабаванне ў гэтых старонках упала. 350. Ну не можа яно просто не прадасца за гэта. Мне падаецца, за 700 таксама не прадалося. Давайте адразу до 600 на сотенку скінем. Ввогуле, давайте цэннік паглядзім. У нас атрымліваецца, мы ведаем, што гэта каштуе. 450 гэта занадта высокая. А у пункта трошки вышэй 700, ну, 700 дакладна высокая. Мне падаецца, 600 таксама будзе высокаватым. Мы зараз так доўга гандляваць будзем, што ноч наступіць без нас ужо. 600 не падабаецца. Цана просто працягваем перапісваць цану упарта. Што? Вы ўжо і 350 не прымаеце? Вы там зусім ачмурылі? За 300. Усё. О, нарэшце. Так, пакуль на яго нясе, мы адразу выставім пяцёрку гэтых. За 500. Нормально, падыдзе.
Уф. Усё ж таки продали сёння. Я уже думал, на завтра пакінем гэта прадаваць. Добра. І мне падаецца, у нас ужо тавараў не засталося, так. Там толькі зламаныя мячы, але я іх бы пакінуў. Зачыняем нашу краму, усе на выхад. Самі пойдзем на вуліцу. Давайте зробім сабе броню прыгоженькую. Ёсць. Ну, сапраўдны рыцар. І з гэтым мы можам сабе зрабіць яшчэ трошкі зелляў, правильно? Мне ж хопіць на зелле. Мне падаецца, у мяне там слаймаў гэтых не хопіць на зелле. Так, у мяне слаймаў няма. А набываць зелле значна даражэй, таму мы проста пакінем як ёсць. Ці можам мы дазволіць сабе паляпшэнне нейкае? У горад дакладна не, гэта занадта будзе. А ў краму? Пашырэнне крамы 8000. Яшчэ можна пакой сабе ложак палепшыць. Давайте ложак. Будзе у нас новы. Да душа яшчэ пакуль ранавата, мы не настолькі крутыя. Мы немытыя, потныя перабегаем з падзямелля і адразу ж ідзем гандляваць. Так, добранька. На гэтым я буду скончваць. Мы малайчынкі. Я вельмі жадаў вам паказаць гэтую гульню. Завалялася яна ў мяне. Я вельмі рэкамендую. Мне падабаецца гульнявы цыкл гэтай гульні. І гісторыя тут бакавая такая рэч, не абавязковая зусім, але гісторыя таксама ёсць. Прысутнічае, скажем так. Вось. Ёсць і паляпшэнні, ёсць і куды развівацца, і яна не вельмі не супер доўгая, то бок у яе, напрыклад, узяць той же Dead Cells, у якім мы гулялі. Dead Cells, у ім аграменная колькасць контенту. Moonlighter можна за нейкую адэкватную колькасць гадзін прайсці. Даволі файна пабачыць сабе ў гэтым цудоўным утульным фантазійным сусвеце час. Вось, нехта вылупліваць. Так, гэта вось я, як шчыра не памятаю. Можа, я праходзіў да таго, як іх дадалі. Вось. Добранька, давайте я пагляджу, хто у нас чым займаецца. Хутчэй за ўсё, хтосьці стрыміць сталкера. Бо сталкера доўга-доўга выхадзіў, усе да яго доўга чакалі. У мяне яго, на жаль, няма, таму ніякага стрыма яго ў бліжэйшы час не чакаецца. Я думаю, без мяне хтосьці знойдзецца. Тодзі гуляе зараз у сталкера, Ватафака у Факторыю, а Малаток у Дота 2. Я здзіўлены, калі шчыра, што Nine Raven... Nine Raven жа пазней пачынае стрым. Так, дакладна, яшчэ праз паўгадзінкі. Nine Raven сёння будзе мышаваць мыша-павукоў. Маляваць мыша-павукоў будзе. Сёння і на тэму будзе таксама сталкера. Вось. Так што рэкамендую да Nine Ravens таксама зазірнуць, калі вам будзе цікава. А я вас перадам сёння да Тодзі, і я жадаю вам добрага вечара. Мышаваць, так. Я буду зараз займацца тым, што буду сабіраць камп'ютар, бо ён толькі-толькі прыехаў, ён яшчэ не распакаваны. Таму, калі ўсё ў парадку, заўтра мы хутчэй за ўсё з вамі ўжо з галасаваннем і за камп'ютарам. Добрага вам вечара і адпраўляю рэйд да Тодзі. Тодзі ў нас. Адпраўляю.